Доброй раніцы. Зараз яшчэ гук праверым хуценька. Відэо у нас ёсць, усё ёсць. Вітаю, геймінг. ВРВ геймінг. Вітаю. Так, гук ёсць, бачу. Мы на месцы. Што страшнае? Насамрэч нічога страшнага, гэта просто тэкст. Ён выглядае жудасна, але насамрэч гэта ўсё дыялогі, дыска, Elysium. Сёння яшчэ план такі, карацей. Вітаю, Рэгана, вітаю, Прубай. Вітаначкі вам усім. Што яшчэ займаемся? Давайте агулам. Што было? На выходных я пасядзеў, яшчэ вычытаў, быў скончаны адзін з дыялогаў, таму у нас версія выглядае ўжо нават лепей. Так, давайте-ка покажу, што у нас па версіі. Диска, Elysium. Так, не давайте на GitHub. В прынцыпе, на GitHub можам і так пайсці. Ну, дзе ён? Вось, усё. Зараз покажу, што ў нас, у прынцыпе, па дыялогах і па версіях атрымліваецца. Пойдзе у наступнай. Я з мабільнага глядзіш. Я думаў, там неяк павялічыць можна shift. Зараз, вось так. Будзем сёння трошкі большым шрифтам сядзець, каб было лепей хаця бы, хоць трошкі бачна. Вось я буду яшчэ зачытваць радкі, таму што зараз у нас трохі адрознівацца будзе ад папярэдніх стрымоў, калі мы сядзелі калупаліся. Вось, але зараз я да гэтага яшчэ дайду. Давайте нашу версію. У нас быў скончаны 9-й дыялог на папярэднім тыдні. Я яго вычытаў, яшчэ трохі было правак, і мы адправілі, у нас ёсць уже яшчэ 9-й дыялог. 7-й дыялог гэта размова, 9-й дыялог гэта клас Е, 7-й дыялог гэта размова з нябожчыкам. Ён вялікі, таму ён у две часткі зроблены. Так. І яго я таксама скончыў, ну як бы там можа запыты яшчэ будуць на то, каб выправіць, але зараз каманда вычытвае тое, што там навыпраўлялі, насядзелі. Вось, калі будуць нейкія праблемы, яшчэ можа быць трохі пасядзім, але я думаю, што ўжо будзе хутчэй, ну будзе гаворка пра тыпу 50 радкоў, 100 радкоў максімум, а не пра 1000 радкоў. Так. Вось, так што нормально. Я думаю, што мы дадзім рады, і сёмы у нас другая частка так палова яго таксама адправіцца, і мы зможам ўжо закрыць пытанне з сёмым дыялогам. Вось, гэта нябожчык. Так што нябожчык у нас усё. Ось. Ну, як мінімум часова, пакуль да яго не дабраліся да канца. Што далей? Гэта у нас мерагаловы, які таксама быў узяты даўно, але мерагаловы, вось гэта канкрэтна ўжо мой дыялог, то бок той дыялог, якім я займаюся, так? Таму у нас тут яшчэ, у нас па сутнасці мы будзем сядзець і выпраўляць ужо не па каментарах, а тэхнічны, механічны пераклад гэтай шыішкай, так? І сядзець яго выпраўляць. Выпраўляць тут шмат, кожны радок, літаральна кожны радок, просто уважліва прайсціся, павыпраўляць, пазнаходзіць супадаючыя нейкія тэрміны, якія-небудзь, то бок гэта так выглядае з боку чалавека, які толькі ўзяў дыялог. Вось, дарэчы, мерагаловы не толькі гіганцкі, ён усяго 7700, ён адэкватны ў параўнанні з тым жа нябожчыкам, які 14 000. Вось, так што зусім іншая справа. Так, давайте-ка вярнуся, дзе я там закінуў яго. Я закінуў яго яшчэ на 2479. Добра. Чыста тэхнічна, ты жа можаш куды-небудзь уставіць анекдот пра Янку Купалу, Янку Маўры і Янку Брыля, якія прыйшлі ў госці да Якуба Коласа? Я справа ў тым, што я ні разу не чуў гэты анекдот да канца. Вось справа ў чым. Мне толькі тізерылі гэты анекдот. Чыста тэхнічна я магу, так. Чыста тэхнічна, ты ў сэнсе маеш на ўвазе у гульню, у дыска Elysium, альбо на стрым? Я пра стрым падумаў. Я сёння прачнулся і зразумела, што па-першае, у мяне баліць горла, а па-другое, мне хочацца пагуляць у Таўматурга. Я спадзяюся, у цябе горла пройдзе. Я ўчора пайшоў спаць раней, бо я сабе графік зламаў нахрен. Ну, прям нахрен зламаны ён. І нягледзячы на тое, што я лёг вельмі рана, я ледзь прачнуўся сёння на стрым, ну, трошкі амаль спазніўся, але хаця б нагадвае на тое, што графік выправіцца. Учора спакойна гуляла ў Kingdom 2. Мне ўчора было не вельмі, але я ведаю з таго, што я не выспаў. Вось гэта, усё, не, пардон, ВРВ Геймінг, пра Янкі Go Home выбачаюся, так, гэта я ведаю.
Мне просто падаецца іх некалькі. І мне падаецца, адзін я так і не пачуў. Ось. Тэхнічна я магу яго ўпіхнуць. Пытанне куды? Ось. У дыскаліцію, калі будзе не... Ну, я не стану яго хутчэй упіхваць. Як бы не хацелася б, але... Скажем так, у гульні ёсць свае спасылкі. Вось. І у кантэксце гульні няма янкі і зварота янкі. Ну, то бок, карацей, там, літаратурныя праблемы, хутчэй. Таму што мы спрабуем перакладам займацца, канкрэтна перакласці, а не адаптацыяй займацца. То бок, наша мэта перакласці. Калі можна спасылку пакінуць, мы пакідаем спасылку. Калі спасылку, тую самую арыгінальную спасылку не атрымліваецца, мы пакідаем нейкую спасылку, якая не будзе парушаць сусвету ў першую чаргу. Ось. Не, я просто глобальна. Я так адказ як бы і табе, і агулам таго, як гэта працуе. То бок, ну, у нас ёсць прыярытэты таго ж, як зарабіць, таму што мы маглі бы нафігачыць сваіх спасылак на рэальны сусвет. На жаль, дыскалізм не расплагае ўвогуле, ну, сваей, скажем так, сваім сусветам. Таму што гэта трошкі блытае яго. Сусвет складаны, скажем так. І з ім трэба са спасылкамі, ён адначасова і наш сусвет, і не наш, ну, як бы ён нагадвае наш сусвет, як крывое люстэрка такое. Вось. Добренька, глядзіце, у мяне адзначана было, што я па 2479 радок выправіў, а гэта па сутнасці вось тут, так? Мауны, так? Гэта я дакладна маунаў зрабіў? Давайте паглядзім у нас гласарик будзе сёння вельмі папулярная штука. Так. Маун. Хутчэй за ўсё у кароткага, з таго, што ў кароткага няма, то хутчэй за ўсё не ведаю нават. Карацей, мауны гэта зневажальны зварот да жыхароў Готвальда. Мауны, маун адзін. Так. Добра, меры галовы для кантэкста. Калі вы не гулялі ў гульню, а вам цікава, што нахрен адбываецца, то меры галовы у сусвеце гульні гэта расіст, такі чал, ён таму і меры галовы. Ён расіст з расійскай тэорыяй пра гэта самае першаснасць яго расы і другаснасць там шматлікіх другіх, так? Шматлікіх іншых. Вось, у яго ёсць свая тэрміналогія, у яго ёсць вельмі непаважлівае стаўленне як да гульца, так і таму што мы прадстаўнік якраз такі нішай расы. Вось, і ён, карацей, паказвае сваю дамінацыю, скажем так, над намі. І піша ён усё капсам, дарэчы. Вось, увесь яго тэкст гэта ўсё капс, абсалютна. І размова у нас зараз мы у тым мы яго якраз таки пытаем, я зараз у галіне дыялога, у якой мы пытаем пра класіфікацыю рас. Так, вось тут напрыклад пачынаць. Паговорым яшчэ раз аб гэтай фанкавай класіфікацыі рас. Measurehead. У ёй няма нічога фанкавага. Існуюць 3 катэгорыі рас. Тып А, тып... Пачакайце, чаму тып В? Тып B, вось, блин, я памятаю, што мяне самого гэта збівала. Трэба будзе падумаць яшчэ. Я зараз прачытаў і не вычытваецца нармальна гэта. Трэба будзе ўпраўляць. Карацей, тып А, тып Б і агідны кацёл педэрастыі з тыпамі ад А да С, ад С да F. Вось такое. Агідны кацёл педэрастыі, запомніце. Вось, і мы пытаем яго далей. Раскажы пра тып А. І мы сядзім, ён расказвае, хто адносіцца да тыпа А. Вось. Калі ты лезеш у тып C і F, то ён пачынае кпіць з нас, ну, адразу пытаеш пра C і F, то ён кпіць з таго, што мы вядома, што табе цікава пра кацёл педэрасты і не здзіўлены. Вось, там такога хапаем. Так, ладно, глядзіце, я чытаў гэта самае. Я зрабіў па-ангельску, так, тыпы, ну, типу А, тип Б, але калі ён так застаецца, то ён просто не чытаецца. Просто мне падаецца ў яго тэрміналогіі тип А, ну, тип Б, тип С, тип С і F, яны неяк гучаць будуць, мне падаецца, лепей. Ну, ладно, давайте. Тип Б. Так, тип Б і агідны кацёл педэрастыі з тыпамі ад
В да... Что он там? A, B, C, D, E, F. То бок 4 типи яшчэ там, так? А, Б, В, В, Г, Д і Е. Ад А до Е. Ад В до Е. Усё роўна нешта не тое. Яно не чытаецца на тэксце асабіста з яго капсам гэтым. Можа быть на... Дзякую вяліка, на цывілізацыю 5 адпраўляецца 9500. Можа быть, ўсё ж такі проста нейкія коскі пакінуць. Типу, вылучыць просто тыпы і ўсё. Потому што яна нейкая хрень атрымліваецца. І так, і так. Так. Спадзяюся, музыка чуйна. Ну, там яна павінна быць ціхая трохі быць. Давайте... Блин. Давайте паспрабуем. Давайте просто паспрабуем, як гэта выглядае. Я не ўпэўнены. Я просто прыйшоў, я ўжо тады гэта зрабіў. Але выглядае неяк як хрень. Тип А. Давайте, можа, одинарныя коски просто возьмем. Ось так. Тип А, тип Б. І агідны кацёл підрасти з типамі ад C до F. Ось так. У ангельськай не було нічого про П-слови. Читаю. And the while CF raise cauldron of pederasty. Я не придумываю ось оно слово. Было. Гэта прям было. Так. Тут яшчэ ёсць цікавыя тэрміны, якіх не існуе увогуле ў нашым сусвеце, і ён камунары, напрыклад. Яны не камуністамі клічуць, а камунарамі, непаважліва. Ну, па тыпу не камунякі, толькі яны камунарамі іх называюць. Ось, вітаю, Юджин. Вітаночки всім. Вітаю, з кім не павітаўся. Мне падаецца, я павітаўся з табой, Чпотэта, на ўсялякі, я ўсё яшчэ павітаюся. Так, мне падаецца, з коскамі працуе. Таму што я паспрабаваў пакінуць як просто без косак, просто як ёсць, але яно не так не чытаецца. Нават калі ты чытаеш просто А, Б, ну неважна, перакладаеш, не перакладаеш, выніку, мне падаецца, трэба коскі дадаць. Не гледзячы на тое, што ў арыгінале іх няма нейкіх косак. Камунары, сапраўднае слово. Там трошкі, ладно, можа не камунары. Я магу памыляцца. Не камунары, нешта іншае. Там ёсць прям выдуманае. Давайте коски просто на типы будем дадаваць коски. Раскажы про тип А. Добра, і вось он пачынае. І вось тут я ўжо не апрацоўваў. Не, пачакайце-ка. Я апрацоўваў. Гэта дакладна сямяніцы, як мінімум слова я выпраўляў. Можа быть, я просто заблудаўся, дзе я скончыў тады. Коски перамаглі. Ну, я вылучыў адзінкавымі коскамі, таму што просто не чытаецца пра тыпы, і калі ты ён такі пра B, C, D, F, нават калі ты яго на кірыліцу перакладаеш, усё роўна не чытаць. Ну, просто не ведаю. Я зараз вярнуўся праз доўгі час, на свежую прачытаў і такі, не, гэта хрень нейкая. Так. Гэта сямяніцы, аэрапагіты, акцыдэнталійцы, не лічачы, вядома, маунаў. Вось, мауны. Мауны настолькі пакутуюць ад скураной сыпі, што яны нават не могуць усміхнуцца. Ніхто з іх не пераносіць лактозу. Гэта распаўсюджаныя эфекты інцэсту. Вось так вось, разумееце? Калі дастаткова пабавіць часам з Мірагаловым, можна рэальна пранікнуцца яго тэорыяй. Рэальна, я кажу, доўга з ім знаходзіцца трошкі небяспечна. Добра, што гэта пра расізм нейкі абсалютна свайго сусвета. Вітаю, Валадзін. Літары на лічбы заменіць, тип 1, 2 і гэтак далей. Гэта магчыма, мне падаецца, коски просто выратавалі. Вось, мне чым падабаецца А, Б і вось гэта хрень, так, з-за таго, што яно гучыць як гэта тыпы крыві, ведаеш?
А ў яго вельмі расійская тэорыя там пра кроў і вось гэта, ну вось пра лактозу, напрыклад, гэта херня. Ён прыдумвае, яго факты там свае. Не, у яго ёсць нейкая тыпу тэорыя, ён яе прытрымліваецца. Так што пра лактозу гэта да рэальнасці, вядома, не мае ніякіх дачынення. Але калі яго доўга паслухаць, ты пачынаеш верыць, там што там столькі абсурдных фактаў, што ты пачынаеш гэта ўсе як сістэму ўспрымаць. Не, я сапраўды я працаваў гэта. Змяншэнне генетычнага фонду прывяло маўнаў да гідных вулічных парадаў у іх гарадах, такіх як Стаатс-Канал і Врэдэрфорд. Яны ходзяць у драўляных ботах на нагах і з маленькімі зялёнымі кутасамі на капялюшы. Вось такое. Гэта тып А. Пытанне. Пачакай, хто такія маўны? Хто такія маўны? You know them by the names of their nation states, the Oraniers, the Gotwaldians, and the Königsteiners. My people simply call them Maun. Так. Вы ведаете их под назвами, ведаете их под назвами их краін. Блин, так, чекайте-ка. Ён кажа them by the names of their nation states. Nation state. Можна неяк перакласці nation state? Это, типу, ёсць тэрмін нейкі гэтага, не? Nation state. Так, у ангельскай ёсць такі тэрмін. Беларуская нацыянальная дзяржава. Так. Нацыянальная дзяржава альбо дзяржава утвораная пэўнай нацыі, якая жыве ў межах сваёй этнічнай тэрыторыі. Добра. Тады трэба выкарыстоўваць тэрміналогію. Нацыянальных, назовем их нацыянальных дзяржаў. Там іх два разы. Ладно. Ладно, пакіну іх. Не падабаецца, але пакуль пакіну. Спачатку пройдемся полностью і будем потом за гэта самае зацвердзім. Нормально ці не. Так, далей, дзяржава у нас. Аранье. Аранье у нас, як пішется? Republic of Oranje. Ораньен Рік. Республіка Аранье. Не, почекайте-ка, треба еще пошукать. Потому что имя... не, вось. Араньесцы. Араньес. Араньесцы. Так. Араньесцы. У нас есть множный лік? Множного нема, але хутчэй за ўсё так. Араньесцы. Гатпальцы. Гэта ж Orange Republic. І так і не. Тут складана з посылками. Можна выдаліць, думаешь? Давай яшчэ раз. Ну, глядзіце, ён кажа, ёсць Рэспубліка Аранье і ёсць араньесцы. Яны адсылачкі, карацей, у дыск Элізіум гэта складаная хрень. Таму што яны па сутнасці гэта зноў жа крывое люстэрка. Вам падаецца, што вы нешта ведаеце, але гульня вас падманвае. Ось. Вы не ведаеце. Яна спецыяльна выкарыстоўвае гэта, каб прыступачку такую робіць. Такая, вось па тыпу заходзь, праходзь сюды. А потом робіць месца, дзе вы можете спатыкнуцца. Дайце-ка, там код палез. Ось. Дзе вы робіце, дзе вы спатыкаецеся і потым губляеце раўнавагу, і гульня такая працягвае ісці па гэтаму шляху. Давай. Вось так вось яна робіць.
Гэта яна не наказвае вас за гэта. Не, просто ваши веды сусвета рэальнага яны і спасылачак вам яна спасылку ну вы правильно ведаеце спасылку, просто спасылка не туды вядзе, яна падманывае вас. Відавочныя спасылачкі яны туды ідуць звычайна. Прачытаў ангельскі, ладно, добра. Вы ведаеце пад назвамі іх нацыянальных дзяржаў, ёсць яно такое. Таму што ёсць араньез і араньезцы, так, і таму што атрымліваецца ёсць Готвальд і тыпу ёсць раса готвальцаў, то бок вось так ён вылучае маунаў тым, што яны так, готвальцы, зараз пераправерым, мне падаецца неправільна. Яны як бы вылучае іх такім чынам. Яшчэ зноў жа я лепей вычытаю, я поўнасцю вось гэты назвы з готвальцамі разбіраюся і тады вярнуся яшчэ раз прачытаю пачатак. Готвальд, давайте-ка. Я думаю, тут ён павінен быць Готвальд. Не? Не можа быць, каб у нас Готвальда не было. Сапраўды, я можа нешта неправільна раблю. Яна Готвальд. Яна 2Т. Вось у чым падман. Вось Готвальд. Маун зневажальны зварот да шахароў Готвальд, мауны, множны лік маун, адзіночны лік. Так, тут трошки цікава. Тут у нас не так все просто. Лезем на вікі Disco Elysium. Вікі. Не тое. Вось сюди. Ну, може бути, подойде. Так, де тут пошук? Готвальд. Мунді. Бла-бла-бла. Не, нечто не тое. Тут два есть две вики у Disco Elysium, и некая из них херня полная. Готвальд. Не, меня видел все ровно сюда. Вот он, Готвальд. Давайте про его прочитаем. Готвальд — это нация на акцидентальном субконтиненте Исолы Мунди. Мяжуе з Аранье. Люди з Готвальда, да іх про іх кажуть готвальцы, альбо готвальдеры, альбо зневажальная маун. У гэтым самым у Рывашолі ёсць амбасадар Готвальда, і яны удзельнічалі ў каланізацыі Ільмары. Добра. Мова, на якой яны размаўляюць, называецца вальдер, акцент guttural, ну, типу, як ён, гартанны і падобны на араньескі акцент. Готвальд вядомы за сваю індустрыю, кампаніі і прадукты з Готвальда уключаюць у сябе Шмеллер. Так, гэта fashionable stationery brand. Добра. Хрен з ім, это ўсё не вельмі важна для нас. У іх ёсць літаратурная ўзнагарода Critiker Praise. Добра. Адна з галоўных галін пострэвалюцыйнай камуністычнай думкі — гатвальдская школа. Крытычная тэорыя гатвальцаў, бла-бла-бла, што інтэлектуалы — гэта клас, не здольны выканаць рэвалюцыйныя змены, толькі здольныя, ну ладно, гэта камунізм Готвальда. Добра. Добра, і ўсё, і у нас няма ніякіх прыкладаў гатвальца, так? Ёсць у нас гатвальцы ўвогуле? По-моему, гатвальцаў няма, Готвальд толькі узгадваецца ў Рывашолі і ўсё. Добра, добра. Готвальцы альбо... Ну, готвальцы, хутчэй. Добра. Блин, жыхары Кёнігштайнера.
Кёнігштайнерцы. Ну, готвальцы, ладно, яшчэ. З імі плюс-мінус, зразумела. У нас, на жаль, няма тут. Я пакінуў гэта вулчары, я яшчэ напишу. Паспытаю дадаць у гласарак. Гласарак, як бы я магу сам рэдагаваць, просто што у нас гэта... У нас вулчары адказныя за гэта. Так. Готвальд. Зараз я напишу. И как не забыть, потому что я могу. Ну, Готвальд. Это Готвальд. Блин, а 2 літары Т пакідаць? Альбо не варта. Як поляки зрабілі. Поляки пакінулі. Пытаецца першых, хто да Готвальда дабраўся, як гэта, як месца. Давайте яшчэ пачытаем, як пераклалі на іншыя мовы, каб паглядзець. Ну, блин, мне гэта мало дапаможа. Просто мне цікава, ці двойную Т пакінулі паўсюль, ці не. Вось такая моя думка. Давайте на фейды пойдем. Фейды гэта сайт, які па сутнасці зрабіў тое ж самае, што і мы. Ён дастаў усе рэплікі дыялогаў і зрабіў з гэтага дрэвы дыялогаў. Адзінае, што ў нас розныя фарматы, і але ў іх адрозненне ад нас ёсць цыклічныя спасылкі. То бок, калі у вас рэпліка вяртаецца на рэпліку, з якой пачыналася размова, то бок хабы такія размоўныя ствараюцца. Так, Les Oranjes, год тут двойное Т, Кёнигштайненс, так, добра, Готвальдер, Готвальдчицы, добра, Краніометрыста, Готвальдер, паўсюль Т двойное пакінута нават у расейцаў, то Кёнигштенцы, але ж яны, але ён жа Кёнигштайнер. Ну ладно. Готвальдианс. Готвальдианос. Карацей, Кёнигштайнеры. Потому что есть город тут Кёнигштайнер, и он не Кёнигштайн. Он Кёнигштайнер. И жыхары Кёнигштайнера, яны Кёнигштайнеры павінны быць, по ідее. Давайте тады двойное Т. Готвальцы. Зараз прапанову закіну. І чатку я зараз не бачу, тому що пишу на іншому компі. Зараз до вас вернуся. Так, закинув пропанову. Зона. Зараз до вас кукну. Поляки увогуле, звичайно, написання заховують. Ну так, так. Скажем, у перакладзе тут яны вольнасць сабе некаторую дазволілі, але ў мелкіх рэальна дэталях. Яшчэ раз кажу, гэты сайт дазваляе параўнаць пераклады вельмі файна. З-за таго, што ты глядзіш рэпліку і ты ведаеш, ну, реально можешь паглядзець нейкія там прям нюансы, так. І звычайна ўсе пераклады яны плюс-мінус аднолькавыя, звычайна вылучаецца нават, ну там якая-нибудь кітайская, японская, яны таксама гэта самае супадаюць усё у адно і пакідаюць нейкія нюансы. Ёсць толькі адна мова, на якой моцна змяняецца. Вось гэта. Вось на гэтай мове звычайна моцна адрозніваецца пераклад, звычайна. Вось, не заўсёды. Так, Кёнигштайнеры. Жыхары Кёнигштайнера. Кёнигштайнеры. Штайнеры. Альбо Штейнеры. У нас можа... Я сумневаюся, што у нас ёсць Кёнигштайнеры. Калі у нас Готвальда няма, то у нас малаверагодна, што мы да Кёниг... блин, з ім складана будзе. Давайте про Штейнер пошукаем. Штейнер. Ось гэта. Ось таким чином. Ангельский пошукаем вариант.
Няма у нас такого. Ну, увогуле не сустракаліся, так? Гэта ён апісвае тых, каго лічыць за людзей. Калі так, можна змяніць на вы ведаеце гэтых людзей па назвах іх нацдзяржаў. Зразумеў, так, гэта неблагая прапанова. Тут, ну, пытанне было такое. То бок мы задаем пытанне, пачакай, хто такія маўны? Маўны гэта не зневажальная увогуле, ну, на вікі напісана, што гэта гаворка толькі пра готвальцаў, так? Але ён каб вы разумелі, у сусвеце ёсць свая як бы сістэма і сваё паразуменне і свае нейкія падыходы і свой расізм, але мірагаловы нават у гэтыя рамкі у рамкі гульні ён не ўпісваецца, ён там сваю яшчэ яго прям свая тэорыя, толькі з-за таго што мы з амнезіяй і мы як гулец не ведаем, хто гэта ўся нацыя, хутчэй за ўсё, не разбіраемся ў палітычных абставінах і кантэксце. Для нас гэта можа быць рэальна святымі словамі, тыпу ён як ён кажа, так і ёсць, толькі вось верыць яму лепей не варта, таму што ён несе таксама з нейкай карыснай інфармацыі, ён несе і поўную бязглуздзіцу. Вось, ну гэта агулам пра персанажа, каб вы разумелі кантэкст персанажа. Вось там здаравены такі чорны мірагаловы, які стаіць на браме, майстар расісцкай тэорыі. Вось, ён пра маўны гэта з самага пачатку не зневажальны, але ён чамусьці ўключае туды яшчэ і араньесцаў і кёнігштайнераў. Кёнігштайнеры. Нормально. Кёнігштайнеры, карацей, будут. Ведаеце іх, давайте-ка. Давай, я згодны. Да, зробім на... Вы ведаеце гэтых людзей. Гэтых людзей. Ён вымірае галовы, так, ну, краніяметрыяй ён займаецца. Ён не проста мерае галовы, ён краніяметрыяй, навука, паміж іншым, краніяметрыя. Адукаваны, карацей. Можа, трохі не разумее кантэкст гульні, але можа прапаную адаптаваць назвы народаў да беларускай мовы, бо з тымі кёнігштайнерамі просіцца штосьці вытворчае ад караля і камень. Не, мы гэтага не робім. Прям не робім. Гэта, хутчэй, не таму, што кантэкст гульні. У нас падыход такі. Калі ёсць назва на французскай, а тут шмат перамешаныя гэтыя самыя словы. Тут французскія словы, тут эстонскія словы, тут польскія словы, нейкія італьянскія, іспанскія. Тут максімальна намешана ўсяго. І справа ў тым, што калі мы спрабуем адаптаваць штосьці, мы губляем вось гэтую мультынацыянальнасць гульні, вось гэта кантэкст яе. Ну, калі гэта мае сэнс. Таму што калі выкінуць штосьці, гэта прям вельмі вялікі кавалак гульні, калі ты паўсюль пачнеш так рабіць, то ты згубіш цэлы пласт гульні, цэлую гісторыю гульні, яе заблытанасць і складанасць. Яна заблытаная і складаная. Так што не, кёнігштайнеры яны няхай застаюцца. Таму што гэта назва, і яна назвата з нашага рэальнага сусвета, яна пазнаваема там, Кёнігштайн, толькі яна не такая. Ведаеце, у дыскаліце я ўжо казаў пра крывое люстэрка. Тут шмат такога эфекта крывога люстэрка. Вам падаецца, што вы бачыце тое, што вы чытаеце, яно наш сусвет, але не. Яна гульня вас падманвае, насамрэч. Гэта пастка. Тады ён бы не называў іх людзьмі. Ну так, маеш рацыю. Так. Ведаеце іх па назвах нацыянальных дзяржаў. Так. Блин, ну я ўсё роўна... Давай, па назвах, нормально. Па назвах нацыянальных дзяржаў. Кёнігштайнеры, мой народ прызывае... Так, мой народ... My people simply call them Maun. Мой народ называе іх проста. З іншага боку, дарэчы, яшчэ кантэкст мірагаловага. Мірагаловы не заўсёды правільна будуе сказы па-ангельску. То бок ён па-ангельску памылкі робіць. Ён надменна робіць сказы больш складанымі, чым яны павінны быць, і час ад часам правальваецца. То бок...
Там у выніку дзіўныя рэчы адбываюцца. Вось, праз у кароткае будзе маўна. У беларускай мове можна казаць іхных. Не, разумею. Дарэчы, варыянт. Іх па назвах іхных нацыянальных дзяржаў. Давайте іхных. Чаму б не? Так, энцыклапедыя. Зараз утыкаецца ў гэту размову, утракаецца наша энцыклапедыя, якая узгадвае што-небудзь, так? Вось. І зараз яна тлумачыць нам, за сусвет тлумачыць. Маун гэта абразлівае значэнне жыхароў першага свету паходжання гультвальдскага. Не ўсе з іх маюць скураныя высыпанні. Акрамя таго, народы кантлі, такія як суровыя і уховыя, туру і уху, значна больш не пераносяць. Так, добра. Энцыклапедыя нам проста, калі вы размаўляеце без энцыклапедыі, то вам увогуле ўсё, што ён кажа, гэта праўда, але энцыклапедыя трошкі можа ратаваць ад гэтага. Можна і так, дзяржаў ці дзяржаваў? Можна і так. Так, або тут дапушчальныя. Так, давайте-ка наконт іхні, дакладна формы. Глядзець. Мне нешта падказвае, што мы ў слове іхты. Іхні. Іхніх. Множны лік, яно іхніх. Вось, што мяне вока зачапілася. Іхніх. Вось. Гэта памылочка была. Так, маун, гэта абразлівая... Так. Is a derivative term for first of all people of Gotwaldian descent. They do not all have eczema. Eczema я ўжо перакладаў, і ён там казаў гэта якраз такі пра... Вось. Не, пачакайце-ка. Экзема. Скураная сыпь. Вось. Давайте. Не усе з іх маюць скураную сыпь. Ну, сыпь. Абразлівае азначэнне. Гэта абразлівая назва. Абразлівы тэрмін. Не, абразлівая назва. Що ж таке? Назва жыхароў першага свету. Гатвальдскага. Готвальдскага паходжання. Экзема, запраўднае слово. Я, по-моему, нешта гэта самае гугліў. Ну, зноў жа, я ўжо так рабіў, я не памятаю чаму. Гэта было, можа быць, месяца 4-5 назад. Я не памятаю, што я тады нагугліў. Але чамусьці я выбраў, калі ў мяне была экзема под рукою, я чамусьці абраў скураную сыпь. Можам яшчэ раз гэта даследаванне зрабіць, як бы. Там просто бывае такое, што з хворобамі таксама плытаніна трохі. Экзема незаразнае запаленчае захворванне скуры, якое суправаджаецца свербам і з'яўленнем высыпкі, гнойных пухіроў і струпаў. Грэчаская экзема, высыпка на скуры. Ну, гэта літаральна яно ёсць. Медыцынскі тэрмін ёсць, карацей. Чаму я абраў гэта? Мне цікава. Можа быць, там у нейкім сказе не вельмі трапляе. Можа быць, экзема. Он настолькі пакутуе. Давайте экзему пашукаем. Не, гэта літаральна 2 месцы, дзе сустракаецца. Чаму я? Я, можа быць, на польскую арыентаваўся вельмі. Ад экземы давайте.
Маўна настолькі пакутуюць ад экзэмы, што яны нават не могуць усміхнуцца. Ось такое. І тут у нас. Не ўсе з іх маюць экзэму. Акрамя таго, народы Катлы, people of Катла. Трэба паглядзець, што гэта такое. Цитрак. Давай-ка паглядзім. Цитрак, цитрат, цитра, цитраль, цитвар, цитрон. Давай пошукаем, нема на виробами. Так. Что это такое? Библия. Царат. Альбо что это? Белорусско-российское. Я не ведаю, что это такое. Ну, на российском словнике есть. И все. Мне литерально, у меня спосылка Библия читай вывучай. Белорусско-российский словник Байкова Некрашевича. И белорусско-российский словник еще на одном сайте. На словник.орг. Давай на словник.орг. Блин, я нечто про словник.орг забылся. Я им нечто користался ранее. Цитрак. Давай. А прошлым часом мне что закинул? Цитрак? Ты доклады без помылки написал? Потому что мне не находится. Вітаю, Андрей, цвітаночки. На екліпсі він відправляється. Кольки у нас? 7500. Дякую, Еріка. Ну, ось у мене цитрак. Мені не знаходить. Стоїть словники лагодиш. Вибачаюся. Нечто вельми специфічне шукав. Ага. Не, ну, давай нечто не менш конкретне. Лепей экзему просто, и все. Потому что, насамрэч, гэты чел не разбирается ни халеры. Ну, Мираголовы разбирается у чымсьці, але абсолютно его... Это ботаника, добра. Ботаника... Ага, и вось ботаника. Добра. Тады просто покидаем на экземе, и все, и там застаемся. Так, это абразлівая назва жыхароў першага свету готвальдскага паходжання. Не ўсе з іх маюць экзему. Акрамя таго, народы Катла. Вось зараз пашлі гугліць Катлу. Так, Катла. Блин, нет, тут нема. Давайте-ка у Катла. Что это такое? Катла географічна. Катла гэта самая холодная ісола, пакрытая тундрамі і тайгамі. Так. Па за межамі пэўнай шыраты Катла вядома як зімняя арбіта. Там знаходзіцца там ёсць 25 дзён у дні, і там ёсць паўночнае ззянне, і барыальскае плато адно з паўночных самых барыальскае плато гэта самая паўночная частка кропка з Катлы. Экалогія. Так, бла-бла-бла, пра народ нічога, вядома пра крыптыда нейкага туль і ўсё, па сутнасці. Гэта ўсё, што нам вядома пра Катлу. Так, экалогія, пачакайце-ка, Васа. Вось, Васа, Уху. Добра, пра іх літаральна вядома ўсяго нічога. Пару разоў. На касмічных рэйнджераў другіх адпраўляецца 9500, дзякую, Ліка. Нагадываю, что космічныя рэйнджеры гэта расійская гульня, і я пакідаю на ваше сумленне такія гульні. Васа Сіті, гэта іх сталіца. Ну нічога, ну карацей нешта. Ігнус Нільсен, гэта васкі камуніст. Так. Суру. Этнічная мінорнасць у Васе. Васа таксама вядома за іх бландыністыя і прыгожыя, за сваіх бландыністых прыгожых жыхароў. Уху
А, про уху увогуле ні халеры няма. Уха просто узгадваецца. Васа, уху, вось гэта ўсё. Туру і уху. Так. Так, акрамя таго, народы катлы. Давайте катлу проверим. Может быть, у нас есть уже это и соло. Так. Семі солок, вось она катла узгадывается у нас. Вось она катла. И соло склоняется. Няма катлы. Катла ў беларускім перакладзе. Is a fictional dragon from the Swedish children. А, гэта яшчэ катла, гэта яшчэ і са шведскай кнігі, гэта цмок такі. Браты Лайнхард напісаны кніжка ад Астрид Лінгрен. І яшчэ і імя вулкана ў Ісландыі. Добра, спасылачкі у нас ёсць. Катла. Народы катлы. Народы катлы, такія як Суру. Я прям здзіўлюся, калі ў нас Суру будуць. Але Суру і уху. Блин, калі дзве уху. Нейкая лухта, мне падаецца, не? Ці можна такую камбінацыю ўвогуле? Уху. Альбо просто уху. Напісаць без падаўжэння вось гэтага. Просто уху. Там у кароткае будзе тады, альбо не, напісанне. Так, блин, напісанне у кароткага. Написание у короткого. Давайте так, пробуем шукать. У нескладового. Вось оно. Да, некая лухта. Можно некая... Доведник. Блин, треба шукать, где там. Боже, на некую хрень мне выдае. Так, я хоть не знаю, треба словники глядеть. Мабуть, В, а откуда там В узялася? Можна мені патлумачыць? Просто, ну, калі мы можем Суру ды вуху. Ну, не, просто В откуда з'являецца. Мы-то спрабуем гук перадаць. Яна уху. Блин, зараз бы замер галовага дыалог прайсці і даведацца, як энцыклапедыя зачытвае гэта. Дабл У. Ну так. Самый, типа, простой вариант из-за того, что слово не наше, все равно. Там можно у короткое опустить. Ну, это по правилам нормально. Не обовязково его писать. Просто что не все равно дивно. Такие как Суру да и уху. Просто гэта, как вы разумели, у уху будзе узгадываться один раз у гульне. Вось у гэтым радку. Вось і ўсё. Нават вікі не ведае ні халеры про уху. Вось оно. Ведаеце, інфармацыя пра уху. Вось она. Вось, бачыце? Уся інфармацыя пра уху гэта назва уху. Нейкі народ. Ёсць такі. В любым выпадку гэта ж слова, так сказать, ненатуральнага паходжання, дык мо пад ідзеі просто уху. То ну таксама, так. Тым больш што, ну, рэальна, канкрэтна гэта слова, яно больш нідзе не з'явіцца. Так, энцыклапедыя, па сутнасці, спрабуе зараз выправіць мерагаловага на тэму таго, што ён не мае рацыі наконт... Ну, як гэта, папраўляе, карацей. Што не ўсе маюць экзэму, і таксама гэта не толькі маўны лактоза неталерантныя. Так. А вось у мяне пра лактозу было ўжо, правильно? Давайте, як ён кажа. Ніхто з іх не пераносіць лактозу. Значна больш неяк лухта неяк атрымліваецца. Значна больш.
Як комбінація надо гучить. Дивно трохи. Але мені може вуха реже просто. Ну, горш не переносите лактозу. Сустракаецца... Не, просто тут пра моц іх непераноснасці лактозы, так? А не пра тое, як наколькі часта гэта сустракаецца. Значна горш. Давайте. Значна горш. Не пераносят лактозу. Значна горш не пераносят лактозу. Акрамя таго, народы катлы, такія як суру ды уху, значна горш не пераносят лактозу. Так, давайте спачатку. Маун — гэта абразлівая назва жыхароў першага свету готвальдскага паходжання. Не ўсе з іх маюць экзэму. Акрамя таго, народы катлы, такія як суру ды уху, значна горш не пераносяць лактозу. Яны значна горш пераносяць лактозу. Это просто такі ўстойлівы выраз, непераноснасць лактозы, што я яго разваліваць не жадаю. Я не ведаю, я просто вельмі рэдка бачыў, каб хтосьці казаў пра пераноснасць лактозы. Типу, дрэнная пераноснасць лактозы. Я такое выраз... Я, можа быць, гэта моя бурбалка, таму я не вельмі... Мне не падабаецца сказ усё роўна. Вось, он неяк вельмі штучны. Але з іншага боку, гэта кажа энцыклапедыя, ёй плюс-мінус можна дазволіць такое. Ось, я пока парушу наперад, але калі у вас ёсць ідэя яшчэ, як пакруціць тут, то я прымаю прапановы. Бо трэба рухацца наперад. Так. Наконт Wooden Clocks. Это пра іх драўляныя боты. Гэта мы пытаем у гэтай энцыклапедыі, а што наконт драўляных ботаў? А што за драўляныя боты? Энцыклапедыя адказвае. У некаторых гарадах ранее людзі сапраўды надзяваюць навучны апарат драўляныя чаравікі. На іх капюшах можна бачыць зялёныя, аранжавыя, нават жоўтыя махры. Добра. У некаторых гарадах ранее яны у нас. Ранее. Мне таксама падаецца, што не лішняе. Ну, яно адчуваецца неяк неправільна сказаць. Або гэта боты гэтыя так называюць, так? Просто калі што, яны тут ні разу не ўзгадваецца некая назва, іх просто пра драўляныя боты кажуць. In some municipalities of Oranje, people do wear shoes made of wood to street parades. Green, orange, and even yellow tassels have also been seen on hats. Пратэза. Далучэнне падстаноўка. Узнікненне гука ў пачатку слова. Аўторак.
Так. Торак у беларускай мове пратэза мае два віды. Вакалічная пратэза ўзнікнення галоснага і або а перад збегам зычных за пачатком санорным гукам. Імгла, ільну, іржа. Так, зразумеў. З'яўленне в ці г перад пачатковымі галоснымі. О ці у. Вока, 8, гэты, гэй. З нашага боку, гэта ж тыпу назва асабістая. Мы просто спрабуем імітаваць гук арыгінальны. То бок, ну, як у запазычаных словах мы, напрыклад, пакідаем слова г. Напрыклад, такое. Мы ж не павінны яго адаптаваць. Тым больш такое рэдкае слово, якое сустрэнецца адзін раз за вашае жыццё. Літаральна. Это літаральна адзінае месца ў гульне, дзе яно сустракаецца. Угу. Тут патрэбен спецыяліст. Но я лічу, што нават калі мы шкоду тут нанясем вось такім чынам, вось як яно ёсць, то шкода будзе невялікая. Яна нікуды не распаўсюдзіцца. То бок это тупіковая хрэнь, якая не ідзе скрозь усю гульню і табе вока не чытае. Вось таму як бы калі зусім дрэнна будзе хтосьці прыйдзе ў каментары да гэтага самага да пераклада і скажа, што ўсё было цудоўна ў гульне, а вось у вуху я не выбачыў, то я выправлю. Я пойду і выправлю просто. Ось. Ну так, со специалистом было бы простей. Ну ладно, робим, что робим. Я знайшов відео з гэтым дыалогом. А можешь закинуть посылочку? Зараз послухаем. Так, где там? Я не выправлю яшчэ. У некаторых гарадах ранее люди сапраўды надзяваюць на вулічныя парады драўляныя чаравікі. Драўляныя боты у нас. Драўляныя боты. На іх капелюшах можна ўбачыць зялёныя, аранжавыя і нават жоўтыя махры. Tassels. Это ж кутасы. Это ж кутасики. Гербом. Tassel. Кутасик. Жоўтыя кутасики, якія нахрен махры. Жоўтыя кутасы. По-моему, я уже переклопом было. Так, Tassels. З маленькими зелеными кутасами на капелюшах. Ну просто пасля злучніка і калі слово пачынаецца на галосных, гэта не вельмі зручна для ўмаўлення. Я таму на ды і замяніў. Вітаю, Борис Геннадьевич. Закидывай, может быть, посылку в чатик. Там Мірагалоў сказаў Маун, а энцыклапедыя Маун. Без скарачэнняў. Гэта ёсць альтэрнацыя. Альтэрнацыя з-за таго, што там... Гэта, я не ўпэўнены, ці гэта памылка агучкі, але такого хапае. З-за таго, што там шмат акцэнтаў у гульні, і кожны кажа па-свойму, а некаторыя назвы яны гучаць па-рознаму, нягледзячы на тое, што проста розныя персонажы называць. Гэта можа быць наўмысна, таму што мультыкультуралізм, так? А можа быць памылкай агучкі, таму што яны маглі не мець гэтага самага кантэкста. То бок, ну, з таго, што шмат напрыдуманых назв, кожны чэл... Так, можна скапаваць. Давай, забяром. $17.45, так? Зараз я музычку припиню. Wearing wooden clogs on their feet and little green tassels on their hats. You know them by the names of their nation states: the Oranese, the Gotwaldians, and the Königsteiners. My people simply call them Maun.
Mahoon is a derogative term for first world people of Gotwaldian descent. They do not all have eczema. Also, people of Katla, like the Suru and the Uhu, are much more І like он прям вилучає угу. Уху. Вуху. Ну, до речі, тут ось суру, я би тут, він настільки моцно вилучає вуху. Я би навіть в, да, увогуле, по вимовленню, чисто по вимовленню я би зробив би вуху. Ось так я зробив би. Вуху. lactose intolerant. All have eczema. Also, people of Katla, like the Suru and the Uhu, are much more Ну, він уху, він каже. Уху. lactose intolerant. Katla, like the Suru and the Uhu, are much more Угу. Окей. Такі як уху десуру. Давай, так. Я не зовсім В, ось ж таки. Спочатку я почув ОВ, такий вуху, так. Але він уху, так, прям вилучив. Давай поміняємо місцями. Такі як уху десуру. Я скажу, может быть, не варто заменять месцами. Ведаеш чаму? Не, гэта мелкая уже херня. Гэта ўжо не, я пакінуў як ўсё ж такі яно так чытаецца. Чытаецца, ну дакладна так лепей. Вось чытаць так прасцей. Ёсць такі яшчэ нюанс, калі чытаеш і у цябе на фоне вось гэтае, ну, у цябе тэкст ёсць перад табою, і ты слухаеш ангельскі, у мяне, я не ведаю, можа быць толькі ў мяне, але я синхронізуюся з тым, што кажуць. Ось такое. more lactose intolerant. Бо ён зачытвае, кажа нешта, і нягледзячы на то, што ў мяне іншая мова, я ўсё роўна сачу праз ангельскую, я сачу за тэкстам. Таму што на гучку не ляжа. Вось такое. Ну, так, вось, за гучкай яно не ляжа. Ну, як бы матывацыя вельмі нізкая. Можа быць, гэта я такі. Можа быць, гэта я адзін такі чалавек, які так чытае. Вось. Гэта можа быць выключна такое. Ладно, я пакінуў. Трэба рухацца далей. Рушым далей. Зноў жа, гэта як бы... Калі нават праблема будзе, то можна... Мне ёсць яшчэ 3 чалавекі, якія вычытаюць. Ну, мне патрэбна як мінімум, каб 2 чалавекі вычытала. У маім выпадку гэта 3, таму што звычайна я трэці. Звычайна я трэці чалавек, які абавязкова вычытваю ў канцы ў любы дыялог. Нават калі не ўсе вычыталі яшчэ. Я магу ў канцы прыйсці просто 2 чалавека вычытала, я праверыў і нармальна, і паехалі далей. Але гэта выпадак, калі я не змагу, той, хто выпраўляе, той як бы неадэкватны чалавек, ён можа неадэкватна ўспрымаць праблемы тэкста. Вось таму тут. Так. У нас ёсць невялічкае нейкае правіла наконт аранжавага. Памаранчевым, мы, по-моему, паўсюль памаранчева выкарыстоўваем. Можа быць такое нешта. Нешта пра памаранчеву у нас было. Я памятаю. Мелкія такія. Не абавязковыя, зусім не па правілам. Ну, тое, што да правіл не мае ніякага дачынення, просто нашы нейкія забабоны. У нас іх мелкія ёсць. Так. Заўсёды памаранчева замест аранчева. Так, памаранчева. Зялёныя, памаранчевыя. Это не пытайте. Это конкретно мелкие некие такие речи. У нас их литерально одна, по-моему, такая. Может быть, 2. Допушаем и то, и другое. Это я ведаю. Я кажу, у нас есть невеличкий... У нас есть набор по типу 2-3 речи. Мы, например, чайки кирлями называем. Ось. Доступно допушаем и то, и другое, але мы называем их кирлями. Ось и все.
капелюшах. Докладно капелюш. Можно правильно написано. Так, капелюш. Так. Так. Капелюши. Так. Капелюшах. Так. Капелюшах. Правильно? Капелюшах. Здесь было яшчэ. Add. Давайте-ка выше там. Здесь выше я згадывал про это. Здесь на ботах с маленькими зелеными кутасами на капелюшах. На капелюшах. Вот оно. Здесь в одном месте докладно было бы неправильно. Так, это есть. Вось он. Гэтая галінка скончваецца у яго. Так, мы ў яго ўдакладненні пайшлі, так? Не, пачакайце, не скончваецца яшчэ. Адзін з варыянтаў у нас быў спытаць у энцыклапедыі, што такое што там з драўлянымі ботамі. І далей альтэрнатыўны варыянт. Гэта мы кажам добра просто яму, так? Вось яшчэ. Ну, далей пайдуць. Яшчэ гэта хап у нас цэлы будзе. Добра, энцыклапедыя нема за што. Так. Блін, нейкі... У мяне рэжа зараз. Чаму мне гэта рэжа? Няма за што на добра адказаць. З нашага боку, тут таксама дзіўная камбінацыя. Яна і ангельскай не працуе. Энцыклапедыя трошки такая... Не, тут нормально. Нормально, яно і павінна рэзаць. Зразумеў. Ну, ён кажа по типу, зразумеў. Давайте прям зразумеў. Яно прям нейка прям выбіваецца. Не, пачакайце, добра. Не, давайте добра пакінем. Яно не настолькі яно рэжа, як калі мы пакінем зразумеў. Так. Поехали далей. Ну, глядзіце, у яго ўсяго 7700, так. Гэтых самых, ну, файлік памерам 7700, гэта ўвесь мірагаловы, так. І, ну, можа быць, акрамя выпадкаў, калі мы... Не, нават калі мы яго выклікаем дапамогу, ён сам проста ідзе і кажа, нам бараніць браму і ідзе здымаць цела. Так што тут, у прынцыпе, не абавязкова нават. Проста мне падаецца, ён ні ў якіх больш дыялогах, ён толькі ўзгадваецца, ён не ўдзельнічае больш. Можа быць, у канцы дзе-небудзь з'явіцца, але мне ён не з'яўляўся. Але з іншага боку, я ў апошнім праходжанні яго я ўвогуле скіпнуў. Я абсалютна з мірагаловым не размаўляў, я проста праскочыў там у іншым месцы. Пра сакрэтны праход. Так. Так, the Mauny, гэта доказ таго, так, proves that you can have too much Occidental racial purity and tassel-centric. Тассел гэта нагадваю кутасава-цэнтрычнай культуры. Вось. Inbreeding has led to a lactose-intolerant subrace whom no one can take seriously. Добра, паехалі, зараз будзем. Мауны з'яўляюцца доказам. Мне падаецца тут костачка нейкая дзіўная. Дзе яна вось? З'яўляецца доказам. З іншага боку, уласныя назвы не змяняюць на у паслягалосных, напрыклад, ва ўкраіне. Ага. Ну, не, я не стаў у кароткае, там вось просто застанецца уху і ўсё, як назва. Таму што калі яна іншаземнага паходжання, што тут вельмі відавочна, мы можам проста любыя камбінацыі рабіць, каб яны захоўвалі, тыпу, імітавалі гукі арыгінала, скажем так, набліжаліся да іх. Тымі інструментамі, якія ў нас ёсць у мове, вось і ўсё. Такі падыход. Ну, агульныя, скажем так. Там ёсць нюансы, але агульна прытрымліваецца такога правапіс. Маўна з'яўляецца доказам, што можна
што магчыма магчыма над по тыпу too much занадта шмат чысціні, як бы так сказаць. Зноў жа ён выкарыстоўвае тэрміны, якія час ад часу не спалучаюцца. Там калі мы дзіўную камбінацыю нейкую зробім, гэта не настолькі праблема. Магчыма дасягнуць празмерную чысціню акцыдэнтальнай расы. Не, пачакайце-ка. Яно тады не складваецца з кутасацэнтрычнай культурай. Блін. Што магчыма мець. Блін, а як па-ангельскі ён будуецца там, у яго нармальна будуецца сказ, таму што ў цябе можа быць занадта шмат часціні акцыдэнтальнай расавай часціні і тое ж зашмат у сэнсе, і потым ён працягвае, што зашмат культуры вось гэтай кутасацэнтрычнай. Блин. Так. Я музычку не включу. Давайте вернем музычку. Мне музычки для настроя не хватает. С пауку. На пауку нормально. Так. Пам-пам-пам-пам-пам. Ну, па-першае, працяжнік дададзім. Таму што і вось гэта адразу фрэнджло-цэнтрычнай, так, кутасацэнтрычнай культуры. Блин. Тут хочется сказать не колькасць, ну, блин, у ангельскай просто ён кажа, пераскоквае у адным выпадку, кажа пра колькасць часціні, так, too much purity, і потым too much tassel-centric culture. Вось так спалучаецца гэты сказ. Так. А давайте цэнтрычную культуру. Вось. Падаецца, так яно застаецца на месцы, так? Маўна з'яўляецца доказам, што магчыма мець празмерную часціню акцыдэнтальнай расы і нейкая лухта. Нейкая хрэнацень. Я спрабаваў. Мець часціню і культуру. Ну, блин. Божухна. Сказ пабудавана так, што, блин, хрен яго ведае, як мне яго перарабіць, каб засталося. Па сутнасці, ён як бы кажа пра часціню, а потым пра кутасікі яго. Бесіць кутасікі. Ладно, не бесіць, па яму там хрен скажаш. Так. In some municipalities of Oranje, people do wear shoes made of wood. Давайте паспрабуем выйсці ў гэты дыалог тут. Orange. The Maun are proof that you can have too much Occidental racial purity and tassel-centric culture. Ён... Ну так, на ангельском ён нормально кладецца. Яно нормально гучыць. Racial
Maun are proof that you can have too much Occidental racial purity and Tassel-centric culture. Inbreathing has led to a lactose-intolerant subrace whom no one can take seriously. Добре. Тлумачить нам за гэта саме. За расы. Маўна з'яўляецца доказам, што магчыма мець празмерную чысціню акцыдэнтальнай расы. Тут усё добра. У нас праблема з кутацэнтрычнай культурай. Можна мець зашмат чысцінь акцыдэнтальнай расавай чысціні. Зашмат. Это ж не зусім размоўна, мне проста патрэбна, каб ён працягваў у сваім дзіўным стылі казаць. Зашмат. Мы можаш? Яно ж не зусім? Можа, вось, замнога. Вось. Угу. Вось оно размоўнае. А замнога. Оно ж не размоўнае. Не, ўсё ж там многавата, занадта многа. Больш, чым трэба. Што магчыма мець замнога. Так, Маун доказ таго, што заходняя расавая чысціня можа быць і празмернай. Ну, ты расцягнуў, паладзін. Не, занадта. І ты выкінуў асноўную фішку персонажа. Кутасацэнтрычную культуру. Ну, гэта прям павінна ў слоўнік дадаваць такое слово. Это Джеміні, ага. Але нешта Tassel-centric херня нейкая. Ну, вядома, że гэта кутасы. Так, што магчыма мець зашмат. Замнога, давайте, замнога. Замнога акцыдэнтальнай расавай чысціні. Вось зараз яно, мне падаецца, зараз упадзе куды патрэбна. Акцыдэнтальнай расавай чысціні. Чысціні. І кутасацэнтрычнай культуры. Вось, што магчыма мець замнога акцыдэнтальнай. Вось. Мне падаецца, сказ пачаў працаваць. Маўны з'яўляецца доказам, што магчыма мець замнога акцыдэнтальнай расавай, так, расавай чысціні і кутасацэнтрычнай культуры. Вось оно. Ну і тут The Maun, гэта ён мае на ўвазе расу, таму тут мауны павінны быць. Мауны з'яўляюцца доказам, што магчыма, ну, жыхары Мауна, па сутнасці. Мауны з'яўляюцца доказам, што магчыма мець замнога акцыдэнтальнай расавай чысціні і кутасацэнтрычнай культуры. Мне падаецца прям кайф. Калі вы не згодныя, кажыце. Але мне падаецца прям усё клікнула на месца. Прям кайфово. Божах, на інбридинг, як ты перакладаешся там? Інбридинг. Літаральна мне. А давайте. Не, ёсць у беларускае слово, што дзіўна. Што адкуль гэта? Слоўнік іншамоўных слоў. Булька 99-га, правапіс да 2008. Гэта адзіны выпадак. Ну, такое. Давайте. Кровасумяшэнне. Неяк падобна. Давай, паспрабуем. Давайте. Самое базовое. Это не такое складанное слово. Я просто мне не ідзе ў галаву. Inbreeding. Дякую вялікі, блін. Кровазмяшэнне. Так, давай. Шукаем. Кровазмяшэнне. Вось оно. Кровазмяшэнне. Вось оно. Палавая сувязь паміж блізкімі сваякамі. Вось. Усё. Кровазмяшэнне. Значна лепей. Так. У прынцыпе, тут такая рэч,
што мерагаловы якраз такі калі б ён размаўляў па-беларуску, для яго слова запазычанае было бы ў прынцыпе трапнае, яму можна было бы як персанажу пакінуць канкрэтна як персонажу, але гэта ўсё ж такі там у аднаго чалавека ў слоўніку ёсць такое кровазмяшэнне то так кровазмяшэнне стварыла не прывяло так inbreeding has led to a lactose intolerant subrace whom no one can take seriously. Яку ніхто так, кровозмяшэнне прывяло да як там мы там інтолерант мы там абмяркоўвалі так не пераносіць значна горш пераносіць лактозу давайте так пам-пам-пам кровазмяшэнне прывяло да блин так ужо да халеры слоў незразумелых маўны акцыдэнтальны кутацэнтрычны ды яшчэ інбрыдінг галава забаліць у гульца і гэта ад мерагаловага баліць галава ты разумееш што ты трошкі лясаешся з ім але ты ў пэўны момант просто пераключаешся і такі дазваляеш яму несці любую херню пра лактозанеталерантных людзей і пра тое што там гэта мы яшчэ толькі гэтых закранули кровазмяшэнне і неталерантнасць да лактозы гэта яшчэ адпачынак можна сказаць у мерагаловага там ён месцамі такую хрень несе ну і так дарэчы ён амаль калі прыйсці да яго непадрыхтаваным маральна як гульцу то з ім складана і з ім прям ён яшчэ і літаральна здзекуецца у яго ёсць такая штука што ён скончвае сказы гэта у размове з мерагаловым не вы галоўны герой ён галоўны герой гэта ён скончвае сказы гэта ён завяршае вашу размову ну тыпу вось так ён пабудаваны ён максімальная дамінацыя над гульцом вельмі непрыемна я трошки не пагадзіўся бы бо кровазмяшэнне гэта слова сінамічна слову інцэст інбрідинг гэта блізкае слово але яму хутчэй пасуе штосьці накшталт слова скрыжаванне але ну я згодны з табой але ёсць нюанс ён перад гэтым пра гэта кажа пра інцэст літаральна так, дзе яно? Змяншэнне генетычнага фонду прывяло маўнаў да агідных вулічных парадаў. Так, яны ходзяць у драўляных ботах. Гэта семеніцы, аэрапагіты і акцыдэнталіцы, не лічачы, вядома, маўнаў. Маўны настолькі пакутуюць ад экзэмы, што яны нават не могуць усміхнуцца. Ніхто з іх... не, пачакайце-ка. Inbreeding. Ён выкарыстоўвае inbreeding раней таксама. Я зараз спрабаваў гэта як доказ выкарыстаць, але ён інцэст выкарыстоўвае. Я тут катусь, выбачце. Тут увагі патрабуе. Усё. Пайшоў па сваіх справах. Ты маеш рацыю, калі ў цябе ёсць чым замяніць inbreeding, таму што слоўнікі кажуць мне толькі пра інцэст і кровазмяшэнне. Так. Прывяло да расы. Кровазмяшэнне прывяло да падрасы. Падрасы. Блін. Вось оно будзе... Не читаецца, но праз лучок будзе хутчэй за ўсё, так? Падрасы з непераноснасцю. Бляха-муха. Напрыклад, пра пароды сабак, так. Інцэст гэта на украінскай, мабыць, у беларускай праз павінна быць, на мою думку.
Я не зауважу. Так, зараз дай-ка мне. Ось. Калі браць за ўвагу дакладнасць біялагічнай тэрміналогіі, але так, розніца не супер каб вялікая. Інбридинг гэта пра змяшэнне блізкіх відаў, а не родзічаў, калі браць дакладнасць. Ну вось тут як бы просто мне тады слова патрэбна. У ідэале ў адно слово, каб патлумачыць гэта. Таму што калі я буду выкарыстоўваць 3 слова, то складанасць мерагаловага ўзрастае проста ў 10 раз. Кровазмяшэнне прывяло да падрасы з, як бы сказаць, да расы з непераноснасцю. Непераноснасць, можна так увогуле слова такое магчыма? Непераносность. Ёсць такое слово. Непераноснасцю. Нормально. Окей. Ну, у Пескунова ёсць. З непераноснасцю. Непераноснасцю лактозы. Непераноснасцю лактозы. Але інбридинг сапраўднае слово. Так, просто мне вербам выдае гэта у адным слоўніку, які, ну, тут не самый лепшы, конечно, прыклады у нас пайшлі. Інбридинг. Я кажу, інбридинг, у прынцыпе, магло бы тое, што сказаў бы мерагаловае. Інбридинг. Ну, то бок ён ёсць. Ён ёсць у булькі 99-го года і правильно пізда, вось, 2008-го. Вось, слоўнік іншамоўных слоў. То есть такая праблема. Ён динг, дарэчы. Як бы ёсць. Як бы ёсць. Яно як ёсць, так і запазычана. У жывёлагадоўлі выкарыстоўваецца інбридинг. Окей, але мяне за меншае это самае дакапваліся. А тут за такое слово мне дакладна задзяўбуць просто. Вось. Я б не супраць. Мне шчыра пофіг, калі слова зразумела, таму што, ну, просто я яшчэ чалавек, які баіцца занадта зашмат англіцызмаў выкарыстоўваць, таму што мяне гэта лёгка. А чаму дынг? А чаму інбридинг? У слоўніку динг. Давайте дакажыце мне, што я не маю. Зараз мы будзем разбірацца, як правільна інбридинг пісаць, калі нам хтосьці прыйдзе трэці і скажа, што неправільна пісаць увогуле інбридинг. Гэта не беларускае слово, ідзіце нахрен. У нас ёсць родненькае кровазмяшэнне. Ну, разумееце, так? Праблемы перакладу. З дадатковым словам ускладнення. Так, кровазмяшэнне прывяло да падрацы з непераноснасцю лактозы, якую ніхто не усурось, боже. Якую ніхто сур'ёзна не ўспрымае. Ніхто не можа сур'ёзна прымаць. Настарнік дынг і наслоўнік орг дынг. Ага, окей. Ну, зноў жа, ёсць людзі, якія скажуць мне, што нельга карыстацца старнікам. Кровазмяшэнне родненькае, так, так. Максімальна блізкае. Гэта наўмысны каламбур, калі што. Так, пом-пом-пом-пом-пом. Я удзячна, што заўважылі. Так. Ну што, непераноснасць пакідаем. Пытанне з кровазмяшэннем. Альбо мы заменяем распаўсюджаны эффект інбридинга. Блин. Калі б ён зараз тлумачыў штосьці,
то я, ну, хаця ён усё роўна ўсё гэта тлумачыць. Гэта адна вялікая яго расавая тэорыя. Дарэчы, думка такая ёсць, на якую можна апрацаваць персанажу галоўнаму герою. Гэта якраз таки расавая тэорыя. І зразумець, успрыняць. Распаўсюджаны эфект кровазмяшэння. Ну, просто інцэст і кровазмяшэнне гэта адно і тое ж. Ну, у маім паразуменні. Вось тут якраз таки адно і тое ж. Інбрідинг гэта іншае, а вось інцэст і кровазмяшэнне гэта просто два словы. Польскі пераклад особны, таксама пра скрыжаванне парод, а не людзей. Ладно, вы мяне пераканалі. Інбридингу. Інбридинг. Альбо динг. З таго, што гэта запазычанае слово, то яно інбридинг, мне падаецца, будзе таксама, зноў жа, па логіцы такой агульнай, што мы спрабуем блин, а слоўнік адзін кажа па-іншаму. Як задзяўбалі, а? Можна, калі ласка, мне... Альбо мы прымаем, што ў нас можна і так, альбо, блин, вы управляеце ўсе слоўнікі. Зрабіце іх правільнымі, як хтосьці лічыць. Мне пофіг. Мне глобальна пофіг. Ну, типу, як яно будзе напісана. Динг альбо дынг. Загрызуць жа, блин, потым. Усё роўна загрызуць жа. Мне жонка падказвае динг. Трэба динг. Трэба рабіць динг. Робім динг. Жонка сказала, мы робім динг. Рад. Усё, мне няма большага аўтарытэта, чым жонка, так што... Все ваши слоўнікі нахрен ідуць. Так. Як па мне, дык усе тры слова пра адно і тое ж у даным кантэксце. Вось ёсць такое, але як бы не. Ну, то бок камусьці гэта больш прынцыпова, камусьці не. Дзіўная рэч адбываецца з гэтым усім. І хто выкупіць ваш інбридинг? Ён інбридинг, калі ласка. Компромисс, кровозмяшальдинг. Вось вырашэнне ўсіх праблем. Можна не выкупаць, але калі навучыліся карыстацца ПК, дык і гуглом навучыцца. У мяне ў слоўніку біялагічнай тэрміналогіі і номенклатуры інбридинг. Вось, слоўнік біялагічнай тэрміналогіі. Усё, і номенклатура. Цудоўна. Інбридинг і інцухт ідуць разам праз коску, як перакладу лацінскага інцэстум. Ага, окей. Дынг лепей за динг. Добра. Але ўжо і динг. Добра, я пакідаю динг і ўсё. І ўсё, чат. Дарэчы, трэба пераправерыць, каб інбридинг у нас паўсюль быў аднолькавы. Ён аднолькава перакладаецца, добра. Наша это, Composer. Яна як постаць, толькі перакладзе мы неяк па-іншаму пераклалі, таму што гэта па сутнасці покерфейс. Так, каляровыя кутасы. Давайте скажем шчыра. З'яўляюцца кепскім элементам адзення для гэтага стагоддзя. Голосаванне давай. Не, давайте мы так нічога не працуем. Давайте ўсё. Я іранічна скажу, што інбридинг і ўсё. На гэтым мы скончым. Так.
Дзень для гэтага стагоддзя. Таксама лепей я тут не лепей драўляных ботаў. Таксама лепей пазбягаць драўляных ботаў. Неяк дзіўна пабудованы сказ. Драўляных ботаў таксама лепей пазбягаць. Вось так пабудуем сказ. Гэта у нас тыпу стыль падказвае. Драўляных ботаў таксама лепей пазбягаць. Вось. Раёна выправіць, калі што. Так. Раёна у нас, калі што, адказная за гэта медычныя розныя тэрміны. Вось. Яна шэрыць за гэта. Таму, калі што, я можна ёй давяраць у гэтым. Не гэта самае. Не трэба хвалявацца. У нас яшчэ ёсць хапае людзей, якія праверуюць і скажуць мне, што я лухту ўсё нарабіў. Скажем так, кутасікам. Ну, скажуць, што ўжо ў гэтым стагоддзі, у бягучым стагоддзі, які адбываецца ў Disco Elysium, ён так і называецца бягучае стагоддзе, то ён як бы так, стыль парушае. Лепей кутасікамі не карыстацца. Каляровыя кутасы, скажем шчыра, з'яўляюцца кепскім элементам адзення для гэтага стагоддзя. Драўляных ботаў таксама ў мяне, дарэчы, з'явілася. Таксама лепей пазбягаць. Драўляных ботаў таксама лепей пазбягаць. Добра. Ідзем далей. Дзякуй вялікі. Ты прям поўную назву ляснулі. Я калі што, я бы зразумеў просто котар і ўсё. Ну ладно, калі так, просто потым галасаваць будзе складаней. Можа быць, пераназавем? Дзякуй вялікі. На Star Wars Knights of the Old Republic 2 The Sith Lords отправляется 2500. Давайте что? Так, я зараз пераназову. Давай просто котар. Адзінае, што ён будзе трошки дзіўным, таму што я не змагу у одно слово вось это вялікія, маленькія літары, таму я просто котар, ну, таму што яно у нас так працуе. Так. Пойду. Star Wars. Ось оно. Блін, оно не крыва выглядае, калі я не пишу, ну, типу, маленькой, высокой. Клокс гэта сабо. Я ведаю, так. Тут просто што у ангельскі таксама сабо ёсць. Вось у чым праблема. І каб, скажем так, пакінуць, ну, ён як бы не разбіраецца, як яны там называюцца. Ну, вось так яно гучыць. Так, я назву замяніў. Зараз я вам... Я не вельмі упэўнены, што яно прям круто выглядае. Калі што, можна яшчэ пакруціць. Это я пра Knights of the Old Republic. Так, я зараз закіну, вось так яно напісана. Зараз у чаціке. Можна тут капаваць. Ось. Пераназваў, замяніў, вам абнавіў. Ну вы ж прям бачыце, што я раблю, правильно? Што я... Яшчэ раз на усялякі спіс абнавіў. Калі што, можам... На жаль, нельга, тыпу, зрабіць вялікую Т і вялікую R. Хацелася б, але нельга. Не працуе так. Ось, яшчэ справілася навіть. Добра, дзякуй вялікі. Давайте ведаць, што зробім. Мы зробім перапыначак. Так. Зноў на 5-7 хвілінак, можа быць на 10. Я паснедаю, і мы працягнем далей разбірацца з нашымі чаравікамі. Ось, добренька. Зараз вярнуся.
вернулся. Так, давайте проверим гук. Что на месте? Гук на месте есть. Судовно. Ну, сіренькі треба проверять, а то бы и сидел. Думали бы, что молчал. Буду далее протягивать гарбату попивать. Где мы тут? Где мы тут скончили? Это знову же мы у хабі, у тим же самым. Так, питання про то, хто такі мауни. Один з варыянтаў гэта так, быў канкрэтна хто такія мауны. Раскажы про тып А. Гэта у нас пачалося з гэтага. Змяншэнне генетычнага фонду прывяло маунаў да агідных вулічных парадаў у іх гарадах, такіх як Стас Канал і Вредерфорд. Яны ходзяць у драўляных ботах на нагах і з маленькімі зялёнымі кутасамі на капелюшах. Добра. Капелюшах. Неважно. Карцей, там я условніку пераправіраў накладна. Добра, разумею. Так, окей, got it. Who are the type A then, in your view? Так, давайте-ка про типы. Может быть, я... Type. І давайте-ка... гэта першае ўзгадванне ўвогуле тыпаў. Оно тут пачынаецца, так? Таму сочым і даем коскі вакол тыпаў, бо інакш яны не чытаюцца нармальна, на мой погляд. Добра, разумею. Добра, зразумеў. У такім выпадку... Не, там нешта не тое, херня. Давайте литерально так же само повторим, подобно на оригинал. Пропорова, до речі, неблагая. Хто на твою думку з'являється типом А? А як він відказує? Хто на твою думку з'являється типом А? Насамперед не блага. Нормально. Мне подается, подойдем. Заявляется, только треба вылучить на подкресленное, потому что who are type A then. И он починає перелічувати. Весперці, місинці... Весперці і місінці з веспера і місіни. Зараз треба тільки перейти до гласарика, тому що пойде шмат назваў. Вітаю, терпі. Так. Весперцы и мессинцы. А где? Ну, неужо Веспер не может быть, как не выпадало. Больше выников нема. Республика Веспер Мессина, Веспертин, Весперец, Веспертин. А як він каже? Веспертинс. Весперец, Весперка, Весперцы, Весперцы. Правильно. Мессинен. Яны мессинцы. По-моему. Мессиненс. Давайте усе. Не може, как бы оно не строкалося. Там 2 S. Добро. Это яна же, и усё, и больше нема, так? Весперец, мессинец, мессин... ну вось. Яны не мясінцы, сейчас мессинцы. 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 З Веспера и Мессины. Так. Правильно? Я все по гласарику роблю. Мессина. Добре, есть. Насамрэч, все нормально. Веспер.
Весперцы і місінцы з веспера і місіни. Логічно. Давайте кропку коскай так само скарыстаем. Таму што ён як бы пералік, але сказ тады чытаць немагчыма, калі проста праз коску. Старадаўнія метеаранцы з метео. О, часоў залатой пізантычнай... Пачакай. Не, пачакайце-ка. Это не эпоха, я не ведаю, якія часы на мяне збіла. Так. Якіх часов? А чаму... Ну, вось, дарэчы, мне падаецца, тут польская просто не дала рады. Таму што яна кажа пра нейкіх часы of Meteo by the Golden Byzantic Sea. Але гэта мясцовасць. Золотое пізантычнае мора. Golden Byzantic Sea. Давайте пашукаем. Што вядома увогуле? Што гэта такое? Мунди. Давайте Golden. Это золотая эпоха. Не, пачакайце-ка. Ён узгадываў гэта ў кантэксце Byzantic Sea. Вось, Метео. Метео гэта краіна на Ісоле Мунді. Так. Адна з самых бедных краін першага сусвету на гэты час. Але калісьці было старажытнай цывілізацыяй. Сталіца знаходзіцца на Тиланкус by Byzantic. Не, з'яўляецца. Сталіца з'яўляецца Тиланкус by Byzantic. Знаходзіцца каля пізантычнага мора. Старадаўнія метеораны, метеоранс, метео. Давайте пошукаем у нас под гласараку. Я сомневаюсь, что у нас такое есть. Не, метео есть. Метео. Метео. Краина на Мунди. Столица Тиланкус by Byzantic. Пусть оно все есть. Іх магчыма так. Можа, не уважліва дачыталі. Ну, такое магчыма. Яно ва ўсіх перакладах сустракаецца ў афіцыйным перакладзе, ва ўсіх афіцыйных перакладах у меншай альбо большай у большай альбо меншай колькасці сустракаецца тое, што неправільна дзесьці штосьці не дачыталі, не вычыталі, памылачкі нейкія. Яны ёсць, яны ёсць. Яны ў афіцыйным перакладзе ёсць. А вось. Что уж сказать про нас, правильно? Мы-то можем себе дозволить помылки, правильно? Альбо мы не можем себе дозволить помылок. Треба паглядзець, што гэта Golden Byzantic Sea. Усё, што на яго ёсць, гэта я табе ўжо назваў. Гэта тое, дзе знаходзіцца Метео, і ўсё. Адзіны, хто ўзгадывае пра гэта... Вось, дарэчы, Тиланкус by Byzantic. Цытата. Цікава. Цытата ад энцыклапедыі. Так, то бок гэта пасунецца хутчэй за ўсё ў тым ж самым дыялогу. Вось. Чаму залаты называецца, незразумела, таму што, ну... Залатое пізантычнае мора. І гэта ўсё. Давайте Byzantic просто пагуглім па ўсёй вікі. Долорес Дэй. Може там яшчэ усплывае. Тут Долорес Дэй, дзе Byzantic узнікае. Byzantic. Колер Byzantica. Mare Interregnum. Па-па-па-па-пам. Угу. Чтобы... ёсць цытата, калі ласка. Таму што гэта, конечно, цудоўна, але цытата адсутнічае. Адкуль тады гэта ўзята? Дзіўна, дзіўна. Ну ладно. Атрымаецца, гэта месца, а не час. Так, гэта месца. Гэта дакладна будзе месца. Гэта просто памылка польскага перакладу. Ось і все.
Ні перший, ні апошні. Як і ва ўсіх перакладах. Так, ладно, я нешта не туды залез. Трэба да Мунді дабрацца. Пізантик, так, вось оно, Метео у нас. Пілакос, бай Пізантик. Так. На Rogue Trader у нас яшчэ 1000 адправляецца, дзякуй вялікі. Нагадваю, што Rogue Trader з'яўляецца расійскай гульнёй, таму гэта на вашым сумленні. Выключна на вашым сумленні. Але ёсць гульні, якія я дакладна гуляць не буду, як бы вы мяне не прымушалі. Так. Метея будзе яшчэ... Метея будзе... Яшчэ не паспелася запісаць. Наконт прыметніка пакуль вырашаю. Ага. Добра. Ну, мяне цікавяць жыхары Метео і Метеораны. Метеоранс. Ну, я не... Метеоранцы. Так. Старадаўнія метеоранцы, атрымліваецца. Метеоранцы. Старадаўнія метеоранцы з Метеа. Блин, старадаўнія метеоранцы з Метеа. І зноў хочацца сказаць з метеоры. Метеоранцы з Метеа. А высяка тут упіхнуць гэта залатое пізантычнае мора. Можна, конечно, мне хочацца сказаць з узбярэжжа. Дадаць слово узбярэжжа залатога пізантычнага мора. Метеоране. Ну добра, давай, Метеоране. Яно, ў прынцыпе, месінцы, метеоран. А чаму Метеоране, а месінцы, ну, яны месінцы? Ну ладно, дзіўна тады, так? А, не, яно месініанс, метеоранс, не ведаю. Ну просто метеораны, это... Не ведаю. Блин, ёсць, як будуецца гэтая штука. Я пакіну метеоранцы. Мяне выправіць, калі што. Я в гэтым моманце я просто спадзяюся, што я упэўнены, што мяне выправіць, яшчэ каманда мяне выправіць. Таму што 10 слоўнічак ёсць. Я не упэўнены, як правильно, ідзе яго шукаць зараз, я не упэўнены. Ён у мяне быў не так далёка, гэта самае, калі я 4-5 месяцаў назад. Зараз я хрен яго знайду. Так. Узбярэжжа залатога пізантычнага мора. А можа, просто з берагоў. Просто вось гэта з мне не вельмі падабаецца. Так. Туресная. Есть у нас такое? Повинно быть. Нема. Подається. Ух. Суресно. Сурляклев, давайте шукають. Королевство Суресне. У нас нема пакуль Сюрен. Не склоняется. Сюрен. Нотатки. Сюрен Википедия. Ну-ка. Ну-ка. Сюрен. Сюрен, тому что, блин, французская назва, тому она так и читается. Яна пишется Сюрен, Сюреснес, але гэта французское слово. Коммуна у Франции, близкий пригород Парижа.
Марокко, марокканцы, метеанцы, метеане. Гэта, дарэчы, гучыць больш карысна. Метеанцы. Блін. Цікава, чаму у ангельскай метеараны, ну, тут даецца вось гэтая канструкцыя. Я вось гэтага не зусім разумею тады. Таму што яны мараканцы. А як жыхары Марокко гучаць па-ангельску? Или уже по такой логіцы? People of Morocco. People of Morocco. Morocco. Moroccans. Не ведаю. Мне нешта не падабаецца ўсё. Наверное, Moroccans. Ну, потому что морокканцы. Ну, неважно, это... На самом деле, для нас это не прыкладальна ніяк. Метеанцы, метеане. Я гэта пакінуў. Я не вельмі згодны сам з сабою. Але мне падаецца, тут можна закапацца нахрен надоўга. Я б пакуль пакінуў. Ось, а можа быць у чатку... Не, ладно, можа варта просто у чатку нашу команду закінуць. Як пытанне. Я зараз у чатку закину вам, потому что Meteorans. Закинул нашу чатку, каб не зникла, каб я не забыўся потом. Нехай будзе абмеркаванне і выправлю. Метеа. Зараз, пачакай. Тут на гласарык трэба арыентавацца. Таму што калі памылка ёсць, то яна... Ну, калі ёсць памылка ў гласарыку, то яе трэба цэнтралізавана выпраўляць. Метеа? Дзе яно? Метео. Так. Это моя помылка. Это не... Не, почекайте-ка. Мы только что... Я не ведаю. Откуль у мяне метеа? Откуль ўзялося у мяне? Там яшчэ не вызначана, карацей, гэта яшчэ абмяркоўваецца. Я не ведаю, я ўжо зараз канчаткова заблытаўся. У нас у гласарыку метео напісана. Это яшчэ вызначаецца, і, карацей, мы яшчэ не вызначылі, як яны будуць правільна. N и T поменять местами. Местом А где? А что про N и T? N и T. Я не разумею, про якое N и T ти кажеш мені, гопатерський убач. Зараз читаю чат.
Я зараз не ўпэўнены. Я нават не ўпэўнены, што метэо павінна быць. Эшенвінг закінула, яна зараз якраз нешта з метэаранам метэо робіць нейкім іншым дыалогу. Мне падаецца, гэта мы пакуль просто пакінем. Пізантычнага. Так. Пізантычнага мора. Выбачаюся, так. Вось, карацей, у іншым дыалогу дзесьці ідзе, і я думаю, што варта вярнуцца сюды, калі мы вырашым, што з гэтым рабіць. З прыкладамі гэта. Таму што тое, што мы з вамі зараз навырашаем, яно яшчэ павінна быць у некалькіх дыалогах, таму сэнсу асабіста няма, лепей абмеркаваць камандай і потым ужо нейкае рашэнне агульнага прыйсці. Сурен, так. Так, Сурен. Сурены Сур-ля-Клев. А где у нас там? Только что я был тут, так. Королевство Сурен. Королевство Сюрен. Сюрен, ось так. Ну. Але гэта не замацаваны варыянт, то бок гэта яшчэ пад пытаннем. Ёсць пакуль прапанаваны толькі дзяржава Сюрен. Ну, будзем пакуль трымацца яго. Сюренцы, гэта жыхары Сюрена. Дзяржава Сюрен і жыхары Сюрена сюренцы. Правильно? Сур-ля-Клев. У нас Сур-ля-Клев быў. Сур-ля-Клев. Так. Сюр-ля-Кле. Вось так яно будзе. Зноў жа не замацаваны варыянт, але пратрымліваемся яго. Такія рэчы, нават калі мы не згодныя агулам, ну, тыпу, калі у нас такія рэчы лепей цэнтралявана неяк управляць, таму што яны шукаюцца прасцей. Вось, нават калі памылка агульная, гэта адно з таго, што лепей, мне падаецца, пакінуць. Вось оно. І Сюр-ля-Кле. Таму што F не читаецца. Так, Сюренцы Сюр-ля-Кле. Дарэчы, у ангельскай тут ідзе пералічэнне. Паўтарым Сюренцы Сюр-ля-Кле. І нават паўночныя Кёнигштайн... Зараз оно. Кёнигштайн. Давайте-ка. Кёнигштайнеры. Не, тут нема. Я уже шукал такое, так? Нигде нема Штайн. Цікаво. А гэта не то, што я закидывал прапановы? Я нейкае слова сёння закидывал. Я закидывал Готвальдцаў, але я не закинуў гэты Кёнигштайн. Кёнигштайнер, выбачаюся, гэта дзве розныя рэчы. Прапанова Андрыёна і метэйцы. В прынцыпе, ну гэта зноў жа не ўпэўнена. Пакуль размова пайшла, будзем што дадаваць. А пра гэту краіну узгадваюць яшчэ дзесьці? Мо Метэа гэта сама назва краін на іхняй мове, а Метэаранс гэта ўжо на ўласнай мове NPC. Узгадваецца, мы нават глядзелі ў слоўнічак. Вось оно Метэо. Інфармацыя з 3-4 дыалогаў. Вось. Андрэ кажа Метэо, краіна на Мунде.
Метео країна на Мунді. На Ісолі Мунді. Ось що він каже, Андре. Метео is a country on the Mundi Solo. Так, одна з самых бедных краінаў першага сусвету на гэты час, але калісьці была старажытнай цывілізацыяй. Гэта цытата насамрэч ну там у іншым дыялогу дзесьці знаходзіцца. Альбо ў нашым нават дыялогу знаходзіцца інфармацыя па гэтай сталіцы. Вось. Што знаходзіцца так, гэта адсюль жа. Так, і знаходзіцца каля Пізантычнага мора, і гэта ўжо вось літаральна наш радок ад Мірагаловага. Мне здаецца, калі яны самі кажуць метеаранцы ці метеаране, то варта так і пакінуць. Ну, мне так сам падаецца. Я бы пакуль пакінем метеаранцы з метео, але гэта такое ловачкам пытанне яшчэ. Давайте рушыць далей. Так, і нават паўночныя Кёнігштайнеры. А вось жыхары Кёнігштайнера. Кёнігштайнеры. Не, нормально мне падаецца, Кёнігштайнеры нормально. Ніякіх Кёнігштайнерцаў. Ну, просто можа яна названа ў гонар метеора, тады будзе метеорца. Не, яно там няма ніякай увогуле. Уся інфармацыя па цывілізацыі гэта 3 цытаты. Вось, літаральна цытата раз, 2, 3, 4 разы узгадваецца. Ось. Раз, два. Правильно, раз, два, три, чотири репліки усього у гульні, які зв'язані з гэтым. Як мінімум дадаюць новую інфармацыю пра гульню. Ну, пра месца. І там няма нічога пра адкуль яно ўзялося. Ёсць пра партыю адну і ўсё, больш ніякіх узгадванняў. Так, сюрэнцы сюрдаклей, нават паўночныя Кёнігштайнеры. Усе яны маюць тыповыя рысы пропенситис. Что такое? Это не properties. Такое propensities. Давайте гуглить в английской. Propensities. Что это такое? Propensity. Угу. Прыхільнасць альбо прыродная тэндэнцыя паводзіць сябе пэўным чынам. Вось што значыць прапензіці. Вось гэта цікава. Мы зараз зламаемся нахрен аб гэта слово. Натуральная схільнасць. Ну, не, вось. Просто схільнасць альбо натуральная схільнасць. Угу. Нормально. Яны маюць натуральныя схільнасці. Натуральныя схільнасці. Раз типу А. Вось. І вось так мы скончым, так? Дарэчы, кропачкі. Я ведаеце, што прапускаў увесь гэты час? Я неправільна, можа, кропачкі расстаўляў. Давайте хутенька прабяжымся па тых радках, якія я сёння рэдагаваў. Там у канцы часта у нас памылка ёсць. Ну, як памылка, гэта з аўтаматычнага перакладу ўсё. Гэта дзе кропку ставіць, правильно. Таму што на польскай адным чынам у нас... ну, на польскай як бы правильно, але час часу яно аўтаматычны перакладчык робіць памылку. Есці пералічэнне яшчэ было. Дзіўнае. Можа быць, там я коски неправильно расставіў. Я настолькі на словах сканцэнтраваўся, што... Ну, подается плюс-минус нормально, наверное. Реальных ботов лепей так сам позбегать. Это нормально. Есть. А коски? Коски так само у меня неправильные будут, але наколькі мне здольнасцяў моих косачных хапае, настолькі хапае, я
Спадзяюся, ну просто мне ўжо вока замылілася за 2 гадзінкі. Яно там, падаецца, не толькі шмат мы зрабілі колькі радкоў. Мы пачалі з 2435-га. Мы насамрэч тыпу радкоў 20 зрабілі. Трохі менш. Ось. Каб вы разумелі. Але у яго ёсць і простыя радкі, а зараз самае складанае у мірагаловага, калі ў яго пачытаюцца радкі пра вось гэтыя народы, пра іншыя штукі. Вось там самае складанае, там самае доўгае больш за ўсё часу займае. Вось. Яны больш за ўсё часу з'ядаюць, таму што па сутнасці у нас тэрміналогія на некаторыя проста няма. Некаторыя ёсць там непроста. Я просто паўтарыў з гласарыка пацягнуў, а мірагаловы па сутнасці ён да ўсіх дадзяўбаўся. Ён да ўсіх, што ёсць. Ён, насамрэч, адзін з галоўных крыніц інфармацыі ўвогуле па некаторых расах. Ну, не расах, нават па некаторых краінах. І гэта жудасна, таму што ён-то памыляецца ва ўсім. Ну, ён же сам сабе папрыдумаў. Віншую, Ціртві? Так, віншую. Просто мы займаліся крывазмяшальнінгам. Ну, гэта таксама запаволівае, але зноў жа, ведаеце, яно, тыпу, такія словы, яны добра, калі ў чалавека энергіі хапае, так? І ён гатовы калупаць адное слово, тыпу, 30 хвілін. Але насамрэч потым стамляешся, і ў цябе хапае вось на гэтае слово, а на астатні не хапае. Калі тое слово было не настолькі важна. То бок, ну, тут вельмі важна з-за таго, што гэта не спрынт, гэта марафон, варта не выкласціся поўнасцю на адной фразе. Не трэба, тыпу, увесь дзень перакладаць одну фразу. Нават калі лепей зрабіць, тыпу, 100 фраз, 5 з якіх будзе неправільнымі, так? Ну, там, з памылкамі. Таму што будзе яшчэ новы раунд, будзе новае ўпраўленне, больш уважліва хтосьці з большай энергіяй пераглядзіць і заўважыць памылкі. Вось, таму што інакш атрымліваецца, ты як бы сядзеў і цэлую гадзіну думаў, як одну штуку перакласць. Не, калі яна важная для гульні, то, канешне, гэта прыярытэты зноў жа. Вось. Той жа уху, там ён той энергіі шчыра не вельмі каштаваў. Добра, што разабраліся, але, ну, гэта хутчэй на потым, тыпу, разабрацца. Але зноў жа уху ўзнікае толькі ў адной фразе ва ўсёй гульні. Ось. Не тое, каб наша праца нікуды не пайшла, але просто, ну, тыпу, ёсць рэчы, якія прыярытэтней. Напрыклад, насамрэч, Кёнігштайнер. Ось гэты. Паўночныя Кёнігштайнеры. Паўночныя Кёнігштайнеры. Усе маюць натуральныя схільнасці раз тыпу А. Добра. Потым далей ён працягвае. The other large mondial, божухна. Што такое mondial? Мунді, типу, мундійська? Меск. Ось, зараз пайдуть увогуле слови. Олеагіноус. Так. Mondial. Mondial Civilization. Гэта ён... Цивилизация Мондиалу. Мондиал. Давайте-ка, что такое Мондиал у сусвете? Ну, это ж Мунди худший за ўсё. Ну, по типу мундійская цивилизация. Мондиал. Так. Исола, Мунди. Давайте Мондиал. Ага, гэта ўсё ж такі мундійскія, типу, цивилизацыі. Цивилизацыі Исолы Мунди. Ён сямінійскі супраматыст, які пра сямінійскія выспы ведае толькі з кніжак. Так, каб вы разумелі. Ён літаральна, ён абсурдны, ну, ён як бы не той, каб абсурдны, так. Але калі ты яго слухаеш і ты маеш амнезію, і ты не ведаеш, як працуе ўвогуле гэты сусвет, ты можаш рэальна пачаць слухаць яго як, ну, ведаеце, пастара, типу, ён табе кажа,
як это, што сёння трэба есці, што трэба сёння думаць, што пра расы казаць, а сам ён толькі кніжкі чытаў і сам ніколі там не быў, і проста не, тыпу, з іншага боку, гэта не той па тыпу, калі б ён быў хілы і слабы, ён бы аўтарытэта не выклікаў, але вы паглядзіце на гэтую гару гэтых самых цягніц, паглядзіце на яго, я не магу наблізіць нават настолькі, блин, не магу, можна мне вярнуць, рэсетнуць. Вось. Карацей, ён на галаву на паўтары вышэй і проста максімальна такі мацачок хлопчык. І таму як бы аўтарытэта ў яго хапае. Ось. Плюс яго яшчэ ён асяроддзе такім, тыпу, усе вакол дзяўчынкі яго, і ён такі максімальна альфа-самец. Вельмі жыццёвы персанаж. Ну, не, ну Дыскерізіум файна вельмі трапляе ў персанажаў. Прям трэба ўмець так зрабіць. Другая значная The Other. Ну, другая. В прынцыпе, ён тут іншая хутчэй, таму што ён толькі што пералічыў нам да халеры. Іншая значная цывілізацыя Мунді. Меск. Так, ось ён дакладна павінен быць у нас у слоўніку. Меск. Конфедерацыя рэпублік... Конвертатыўная рэспубліка Меск. Меск. Так, добра, ёсць. Меск. Ну ён кажа пра цывілізацыю. Меск як краіна, але ён кажа «the Меск». А гэта не краіна, гэта людзі. Ох ты ж, ты мне зламаеш мозг, мірагаловы сёння. Так, Меск. Блин, просто дакатры было б мне весела перакладаць, таму што ў дыялогу не траплялі шмат вялікай колькасці ўзвітых рас. І там і было нармальна яшчэ. Так. У нас яшчэ дзе-небудзь трапляем? Может быть, есть у нас все ж таки переклад? Так. Розная буток. Ну і вось мы вяртаемся. Меск. Угу. Складана. Складана. Я, конечно, могу просто абысці гэтае месца. Просто вось гэта Меск. Гэта людзі, вось, дарэчы, Мескові, вось яны. Мескійцы. Мескіянцы? Не. Мескійцы, ўсё ж такі. Хутчэй мескійцы. Давайте яшчэ у нас чатик закину прапанову. Так. Жихары Меск. Мескийцы.
Яшчэ цікавае мескалі. Гэта файна. Няблага, няблага. Яшчэ цікавая дэталь. Да якога расавага тыпу паводле ягоных поглядаў адносяцца ўсе ягоныя дзяўчыны? Но не, глядзі, карацей, там ён выказваецца на гэтую тэму. Яны ён выказваецца неяк тыпу раса у іх не вельмі, але жанчыны ну яшчэ ок, з жанчынкі ўсё добра, таму што карацей, калі дадаць ім генаў тыпу такой магутнай расы, як у яго, то яны яшчэ не, ну тыпу яшчэ існаваць могуць тыпу такога, то яго там ёсць тэорыя. Ён карацей, ён там можна яго па сутнасці паспрабаваць накіраваць яго на дзяўчын, але ён заўсёды вельмі асцярожна гэтую тэму амінае. Ось. І калі гэта падымаецца, вось такое, па-моему, наконт дзяўчын кажа, калі я правильно памятаю. Так. Олеагінous. Што гэта такое? Что такое олеагиноз? Значение. Покрытая аллеем. Альбо толстая просто. Почекайте. Типу, блин. Комплиментарі, у сенсі. Занадто компліментарно. Угу. Ну, яны як по типу як тлустыя. Але гэта хутчэй пра тканіну нейкую кажуць. Добра, а ты олеагінous. Не, вербом не потягне такое слово. Блин. Жоўтыя. Яны не той. Блин. Яны, гэта людзі, гэтыя людзі, мескійцы. Давайте пачнем тут. Гэтыя людзі. Не, давайте просто яны. Яны занадта жоўтыя. І... Блин. Пам-пам-пам-пам-пам. Алейныя? Не. Просто яны... не ведаю. Давайте паспрабуем праз польскую. Я польскую выкарыстоўваюцца алейсці. Олеістыя. Алеісты. Ну, літаральна. Алеісты расліны, як, блин. Ну, просто слово выкарыстоўваю. Я так боюсь, ляснулся об лаву. Тебе у хаце лава? У сенсі лава, ўсё, я... Твои гульнявыя праблемы, я лаву уявіў сабе. Так. Осторожней. Осторожней там. Пальцы бережем. Яны занадта жоўтыя і алеістыя. Таму што слова гэта звычайна выкарыстоўваецца для тканіны ўвогуле. Алеістыя. Каб каб лічыць іх адной з гераічных рас. Каб лічыць іх адной з гераічных рас. Занадта жоўтыя і алеістыя. Ось. Так, яны лютыя і экспансіўныя, але ў іх glandular problem. Божухна. Лавовый фонтан, як у Майнкрафте. Вось. Я літаральна такі, ну, лава, можа быць, ты на вулкане жывеш, я не ведаю. Як бы, хто я такі? Дзёбнуцца ногою об лаву таксама непрыемна, мне падаецца.
Давайте нешта трошки промотаем, а то ён кудысьці пайшоў. The smallest church in Sansan Не, давайте просто спачатку дзе-небудзь. once was large. О, давайте, можа, гэта, Вирден Рекс. Досюды прыемна. Ось. Так, яны лютыя. Брутальныя тут перакладзена, але гэта з польскай. Violent. Violent гэта люты, па сутнасці. Можа быць, мне нейкія яшчэ прапановы будуць. Гвалтоўны, радзюшаны, лютыя. Моцныя, шалёныя, лютыя, гвалтоўныя, запанчывыя. Моцны, рэзкія. Ну, лютыя, карацей. Яны лютыя і экспансіўныя. Але ў іх так, glandular problem. Glandular, just in case, карацей, пойдзем. Glandular. Не. Ён проста слова выкарыстоўвае, блин. Так, glandular. Так, не, meaning. Давайте. Там месцамі прыходзіцца выкарыстоўваць словы, якія ненармальныя, ну, тыпу, незвычайныя. Ён рэальна, час ад часу выкарыстоўвае проста фразы, якія быццам бы ён проста ускладняе жыццё проста так. Ну, тыпу, там можна было падабраць іншае. Вось, гэта не той выпадак, але ўсё ж таки цікава. Ну, звязана з гландамі. І гландавая праблема. Их гландовая... А, не, почекайте-ка. Гланд. Давайте-ка. Гланды. Гланда есть такое. Гландовые, гландовые есть. 2025 года актуальны правапіс, паднябенныя міндаліны, восяны, беларускай літаратурнай мовы, капылаў. Добра. Гландавыя. Падкалімскі яно можа перакласціся як... ну, ў прынцыпе, можа быць, яно рэальна... Давайте, ведаеце што? Трэба паглядзець, як іншыя пераклалі, канкрэтна ў гэтым кантэксце. Таму што польская выкарыстоўвае канкрэтна як пра тканіну. То бок, ну, ён проста кажа пра жоўтых. Ён кажа, што яны жоўтыя занадта. І вось, ну, алеганіус. Так. І гэта хутчэй за ўсё, так, вось яно. Яны занадта мескія, яны занадта жоўтыя і вось алеганіус, так? Знаете, паглядзім, што у нас прапануецца. Алейнае насенне, так, эстропчаны, бла-бла-бла. Яна занадта жоўтая, занадта тлустая, каб лічыць яе гераічнай пародай. Так, ну гэта літаральна ў лоб. Так, то бок, ну, тлустыя, альбо алеістыя. Іх занадта... тут на нямецкай увогуле прям скура. І тлустая скура ў іх. Вось, гэта нямецкая. Прям слова скура дзесьці, я так разумею. Фетигехаут, хутчэй за ўсё тлушч, і хаут гэта скура. У нямецкай прям слова скура выделена, так? Маецца на ўвазе, што яны нашмат пацеюць? Можа быць. Просто глядзіце, гэтыя перакладчыкі мелі доступ да распрацоўшчыкаў і маглі кансультироваться з імі. Што мелася на ўвазе ў якім сказе, так? У нас такога няма. Мы не можам спытаць распрацоўшчыкаў, яны на мае лісты да іх не адказваюць. Вось. А вось тут падхаліму. Утра гранда цивилизаціона мундіал, емеск, муито амірале. Давайте паспрабуем. У еспанскай яна занадта жоўтая і пахвальная. Вось
у іспанскай не пераклалі як якраз такі падхалімы. Вось, гэтае самае. Расейцы пераклалі як масляністыя. Олеагіноса. Чаще за ўсё алейнае насенне, зноў жа. Што бы гэта нахрен не значыла. Тлустая па сутнасці. І турецкая. У турэцкай таксама бывае свае трохі прыкалдэсы, дарэчы. І тлусты зноў жа выкарыстоўваюцца. Оля мая, вось гэта, так, не тое. Вось, слово тлусты прям выкарыстоўваецца, яглі, альбо як яно чытаецца у турэцкай. Маецца на ўвазе, што яны шмат, ну так, я так зразумеў. Вось, ну, пытанне, толькі іспанцы, дарэчы, мы ж з іспанскай перакладаем, я скажу, у іспанскай ёсць шмат нейкіх недарэчных, ну, скажем так, яны чамусьці паперакладалі фразы і панакідалі яшчэ каментары сваім жа калегам, там ёсць рэплікі, якія не маюць ніякага дачынення да гульні. Просто, тыпу, яны літаральна перапіска тых самых. А ты пакінуць гэта на потым. Гэтай рэплікі нават няма у гэтых самых. Яна нікуды не запакоўваецца. То бок яна застаецца вісець, не запакаваная, але у іспанскім, у іспанскім перакладзе ёсць. Ну, шалёна нейкая. Рэнь? Так, адной з гераічных рас. Ну, давайте алеісты ўсё ж такі. Тыя людзі, што зараз у студыі і не ведаюць, што аўтары мелі на ўвазе. Так, так. Ну, тыпу, яны не адказваюць на лісты, так што можна. Я, ну, заум вельмі такая студыя зараз, ну, як бы, можна не разлічваць на іх. То, што ў іх быў доступ да распрацоўшчыкаў, не значыць, што яны бегалі удакладняць кожнае спрэчнае слово. Я ўсё ж лічу, што ў арыгінале гульня словаў і ўсе перакладалі як маглі. Ну так, у нас проста патрэбна абраць штосьці. Ну, штосьці канкрэтна. Яны занадта жоўтыя і алеістыя. Каб лічыць іх адной з гераічных рас. Так, яны лютыя і інспасіўныя, у іх ёсць гландавая праблема. Гландавая праблема. Так. Ён праводзіць, тут не трэба дадаваць, ён праводзіць пальцам па твары. Па сваім давайте. Па сваім твары. Блін, я ўжо... я такі, тыпу, настолькі прызвычаіўся, што ўсяго капсам, што я працягваў такі сваім твары. Пальцам па сваім твары. Ён не удакладняе, што гэта праблемы з гландамі, і гэта занадта выклікае зарэчную вытворчасць. Так, сэбум, але яна не абавязкова выклікае. Типу, ён напісвае, ён тлумачыць праблему, гландавую праблему. Што такое сэбум? Раптам па чужым твары, раптам па нашаму. Ну, я таму і дакладніў, мала ли. Не, ну там ёсць па тыпу, у ангельскай ёсць удакладненне, што яго твар. Таму на ўсялякі пакідаем. Сэбум. Тлушчавая субстанцыя, якая абароніць вашу скуру вось ад таго, каб гэтага самага, ад таго, каб высохнуць. І атрымліваецца сэбум, тады алеісты, гэта мае сэнс. Але можа быць тлушч, хутчэй то ўсё. Правільней было б. Кожны тлушч. Давайце тады тлушч ўсё ж такі жоўтыя і тлустыя. А не, але ж алеістыя. Просто зноў жа, алеагінос
у ангельскай выкарыстоўваецца для тканіны. Тыпу у цябе прапітана ну гэтым самым з таго, што я знаходзіў, так? Гэта больш не пра чалавека, так? То бок ён па сутнасці неправільна выкарыстоўвае слова. Багаты альбо пакрыты ну, маслам, так? І тут тканіны. Так. Олі, себакіус, ункеус, фат, фаті. Лушч. Лушч таксама выкарыстоўваецца. Давайте кембриджскі яшчэ паглядзім. Так. Але тут прапануе якраз такі занадта елейны, ну, тыпу, вось такое слово выкарыстоўваецца. Ну, ладно, хрен з ім. Тлустых уже склад фігуры. Таму давайте пакінем алеісты, таму што ён алеагінус таксама выкарыстоўвае неяк трошкі недарэчна, мне падаецца. Наколькі я разумею з тлумачэння слова алеагінус, гэта, карацей, не трапна. Ну, ён не трапляе ў слова. І таму лагічна пакінуць было бы эту нетрапнасць. Я можу сказаць з намёкам, што яны прапітаныя алеяй. Ну, таксама. У яго ж у сваё ўяўленне аб тым, як ўсё працуе. Давайте просто за лишняя вытворчасць цэбума. За лишняя вытворчасць цэбум. Давайте шукаць на беларускай цэбум. Просто ён можа быць, ну, Арыгана ўжо падказала, але давайте упэўнімся. Цэбум. Ад латынскай себарэя. Гэта захворванне. Блин. Скуроны тлушч. Блин. А можна ў одно слово неяк? Пажадана. Блин. Цебым контрол мне рекламу розную подкидаю. Рэальнае слово. Дык а я магу яго выкарыстоўваць? Я просто ў слоўніках яго ж не сустрэну. Хрена з два я сустрэну яго. Блин. Можна Вікіпедыя беларускую? Так. Давайте тут пошукаем прям Вікіпедыя вырытай. Цэбум. Цэбарэя толькі. Толькі гэта хвароба. Таму тое, што гэтае слово звычайна выкарыстоўваецца ў адношанні да тканіны, якраз пасуе. У касметалогіі яго выкарыстоўваюць. За лішнюю вытворчасць цэбума. Ну, да, блин, я не ведаю. Просто у мяне, ну, як бы, мне патрэбнае хоць нейкае пацверджанне хоць адкуль. Вось, а ў мяне ёсць пацверджанне ў бачка Арыгана толькі тваіх словаў. То бок, калі мне да мяне дадзяўбуцца, за ўсё, мне ўсё прыпомніць, то адкуль я гэтае слово ўзяў, я магу сказаць, я, па-перше, не згадаю, адкуль я яго ўзяў, а калі паеду шукаць, не знайду. Вось. Такая вось праблема. А слоўнікі мне не дапамагаюць. Далішняя вытворчасць. Можа, тады яго проста сальны лоевы. Не, карацей, скуранога тлушчу можна. Альтэрнатыва проста прям вось як ён ёсць, скуранога тлушчу. Тлушчу. Неважно. Так, скуранога тлушчу. Ён у сваю чаргу працякае у іхнія мазгі. Працякае. Вось бачите, у іхнія мазгі. Разумееце? Ну, чалавек разбіраецца. Шмат скуранога тлушчу, ён працякае ў мозг потым.
чалавекі не расліны, таму алені вельмі трапляе. Не, пачакай, там якраз такі гэта самае. Олеагінус якраз такі слова, якое больш да раслін датычыцца ў ангельскай. Як мінімум прыклады выкарыстання якраз такі шлі пра алеісты, пра тканіну, пра якую-небудзь яшчэ рэч, але не ідзе пра чалавека. Таму яго ёсць прыклады, дарэчы, такога ўжо раней. Там больш відавочны, гэта менш відавочны варыянт. Ён недарэчныя словы выкарыстоўвае. Ён проста не тыя словы выкарыстоўвае, каб проста выкарыстаць разумнае слово. Вось і ўсё. Ну, вось такі прыкалдасны персонаж. Што? Скураны тлушч працякае ў мозг? Я кажу, мерагаловы, ну, тыпу, не трэба яго разумець, гэта боль на галаве. Размова з ім адна з самых складаных размоў увогуле ў гульне. Мне эмацыйна было вельмі складана, я на ангельскай тады гуляў. Яго проста вельмі складана ўспрымаць, ён несе такую херню. Калі у вас вы чуллівыя да таго, што людзі нясуць херню, вам будзе вельмі складана яго прайсці. Лепей пашукаць і абыход. Абыходы ёсць. Дарычная вытворчасць скурнога тлушча. Ён, у сваю чаргу, працякае ў іхнія мазгі, прымушаючы іх слухаць музыку эль мар'ячы і спажываць таксічную, так, і toxic minced meat based food. І спажываць таксічную ежу на аснове фарша. Разумееце? Таксічную ежа, што я зрабіў, блин, ежу на аснове фаршу. Калі вы думаеце, што тут нешта лагічнае ёсць, то бок, ну, гэтае слово зараз ужо не настолькі неяк выбіваецца, так, на агульным фоне. Пра тлушч, які працякае ў мазгі, прымушае іх слухаць музыку эль мар'ячы і спажываць таксічную ежу на аснове фаршу. А гэта, у сваю чаргу, выклікае яшчэ больш падвышаную вытворчасць скуранога тлушчу. Скуранога тлушчу. Вось. Разоў з 5 спрабаваў прайсці міма яго іншым шляхам, не атрымалася. Я, блин, не ведаю, я, можа, табе спойлеры дам. Я паспрабую. Не, можа, я нічога не буду казаць. А ты ўжо поўнасцю прайшоў. Ты прайшоў яго, так? Ну, ты абышоў яго. Табе не патрэбна. Просто калі патрэбна, то тады я спойлеры магу накідаць. Выпадкова. Падвышаная вытворчасць ёсць. Нарэшце, неблагі пераклад. Ну, акрамя назваў. Назвы ламаюцца, канешне. Дарычная вытворчасць скуранога тлушчу. Так. І выдаем мы пытанне. Наступнае ад нас пытанне. Дарэчы, у яго рэплік, тыпу, 3 рэплікі ў яго. У радок. Ён проста стаіць і лекцыю чытае нам. Так. А дзе ў гэтым усім маюць сваё месца сямінійцы. Сямінійцы.
і аерапагіти. Ареопагіти. Ареапагіти. Так, давайте-ка я не упевнений, що у нас аерапагіти ёсць. Няма аэрапагіты. Так. Значыць, гэта упершыню і у першы і апошні раз з'яўляецца ў мяне, так? Акцыдэнталіцыя, не лічу вядомую маўну. Аэрапагіты. А чаму я аэрапагіты? Яны ж ареопагіты. Ареапагіты. Я чамусьці, мне падаецца, я паўсюль гэту памылку зрабіў. Ареапагіты. Вось тут ареапагіты. Добра, тут правильно. Ареапагіты. Ареапагітаў. Ареопагітаў, але тут ареапагітаў. Што за? Так. Ареопагітаў. Альбо яно праз О будзе. Не, давайте ареапагітаў. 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 Вось, гэта я прыйшоў сёння і нешта. Аэрапагіты. Яны ареапагіты. Я яго ў першы дзень прайшоў. Труп жа з дрэва ён мне зняў. Так, я, нешта ўсё зламаўся на сёння. Зараз у мяне 5-й дзень толькі пачаўся і раблю квест у царкве. Ага, зразумеў. Добра. Ну, там просто, зноў жа, ад парадка дзеянняў ты можаш спакойна, тэарэтычна ў гульне можна спакойна, тыпу, забіць на галоўнае расследаванне і выконваць яго значна пазней. Вось. Царкву ўжо можна выканаць, ну, тэарэтычна ў 3-й дзень. Ну, там рэальна вельмі залежыць ад таго, проста ў якім парадку займаешся тым, што цікава. Вось, але ў пэўны момант у гульне пачынае ўсё звадзіцца ў адну кропку. Што б ты не рабіў, я скажу, царква агулам з'яўляецца сваім, па тыпу, паралельным расследаваннем таким неабавязковым, якое таксама, ну, як бы, яно адзіна, яно пераклікаецца з асноўным расследаваннем, але толькі крыху. Але па сутнасці гэта паралельная гісторыя. Ось такая штука. Так што, але царкву вельмі раю скончыць. Я вельмі раю, гэта хоць і не зусім абавязковая штука для праходжання гульні, але вельмі раю. Вось, а наконт яго ж па сутнасці можна прайсці 2 спосабамі. Калі у вас хапае альбо спрытнасці, альбо у вас хапае сілы. Вось, сіла гэта ляснуць яму па твары, улыч проста яму ляснуць. Як ніндзя там проста ён херачыць з нагі. Альбо праскочыць там, дзе вісіць ваш плашч. Вось, гэта можна зрабіць там праз тайны праход. Але там патрэбна уважлівасць і спрытнасць, каб туды трапіць. Вось, гэта 2 спосабы, як яго абысці, без неабходнасці прадумваць у яго ўсю расійскую тэорыю і разбірацца. Але я ў апошнім сваім праходжанні поўнасцю яго скіпнуў, я нават не размаўляў з ім. Я проста адразу пайшоў і праскочыў і трапіў у тэрмінал. Я вяртаўся да яго потым, але выключна, каб проста сказаць, што глядзі, я зараз карацей, глядзі. Ты мне тут расказваеш усё, я тут карацей галоўнае, ты з расійскай тэорыі нахрен ідзеш. Вось такое у мяне было. Так. Дайте-ка погляджу, мне там нешта паведамленне прилетело. Бачу, добра. Ну что, давайте сямейніцы і арэапагіты. Арэапагіты. Так, а дзе ў гэтым усім маюць сваё месца сямейніцы і арэапагіты? Арэапагіты. Як даводзіць? Так. Як даводзіць выпадкі? Як даказана? Можна ж так казаць? Proven. Ну, доказ, типу. Proven. Можна доказваць, даводзіць. Як даведзена.
Давайте абыдземся без гэтага. Але як даказвае прыклад маунаў і мескійцаў. Я, по-моему, такі прыклад падаваў. Мескійцы, так. Маунаў і мескійцаў. Ёсць. Я даказваю прыклад маунаў і мескійцаў. Акцыдэнтальны тып А знаходзіцца у ён in retrograde. Ён у рэтраградзе, альбо можна сказаць у фазе дэградацыі. Але ён выкарыстоўвае у ангельскай ёсць слова degrade. Дэградацыя ёсць слова, але ён выкарыстоўвае слова рэтраград. Знаходзіцца, ну, тыпу, ёсць рэтраград, гэта, ну, па сутнасці, у апушчэнні па сваёй арбіце, так? У заняпадзе, так, але, ну, ёсць слово заняпад у ангельскай, а ён выкарыстоўвае слова рэтраград. І я жадаю выкарыстаць слова рэтраград. Таму што ён выкарыстоўвае псеўдатэрміны, якія не маюць ніякага, дачынення да некаторых рэчаў. То бок пераклад, калі адаптаваць яго, то гэта было бы, можа быць, і правільна, тыпу, але гэта спрашчае яго як персонажа. Ён становіцца больш зразумелым, калі ён не зразумелы нахрен. Рэтраградзе. Яго балюча чытаць, я скажу. Яго прям балюча чытаць на ангельскай. Давайте. Каб я упэўнены быў. Рухаецца ў дваровым напрамку, рэтраградны, рэакцыйны. Рэтраград, рэакцыйнер. Не, гэтага недастаткова, таму што рэтраград гэта можа быць яшчэ, гэта арбіта яшчэ таксама. Ну, арбіта ў сэнсе апускаючая арбіта. Мінінг. Давайте пашукаем. Ён выкарыстоўвае літаральна не той тэрмін, не туды. Накіраваны альбо рухаючыся назад. Рэтраграднае цячэнне. Вяртанне ў папярэдняе больш слабое становішча. Вельмі рэдкая дэгенератыўная асоба. Архаічная. Вяртанне ў пазіцыю альбо ў часе. У астраноміі рэтраградны рух. А я магу сказаць рэтраград? Ці не магу? Ці лепей не выкарыстоўваць? Давайте, што нашы слоўнікі кажуць. Рэтраград. Праціўнік прагрэсу рэакцыянер, рэтраградка рэтраградскі. Але гэта не тое. Праціўнік прагрэсу рэакцыянер. Чалавек за сталымі поглядамі, праціўнік прагрэсу. Себам, гэта ж тлушчавая залоза. Яна, тыпу... Ну так. Ты жадаеш гланды на залозы замяніць? У нас ёсць медык в камандзе. Ну як медык? Чалавек, які разбіраецца... Ну, магчыма, я не ведаю, я дэталяў не ведаю. Караце, чалавек разбіраецца ў медычных тэрмінах. Ну вось, я думаю, мяне спакойна нахрен пашлі там. Калі патрэбна, замяню на залозу. Але ты маеш рацыю, мне падаецца, гэта яно ёсць. Блин, рэтраград. У нас просто рэтраград у слоўніках, ён выключна пра чалавека, які гэта самае, пра чалавека. Это не тое, што мне патрэбна. Калі у нас выключна так выкарыстоўваецца, але зноў жа гэта такое слова, што яго проста ў слоўнікі усе значэнні маглі не занесці ў слоўнікі. Знаходзіцца ў рэтраградзе. Я не ведаю.
Ён жа псевдоінтэлектуал, ён мусіць сыпаць тэрмінамі накшталт рэтраградны. Ну так, я вось і думаю, што я жадаю пакінуць рэтраградныя просто з-за таго, што гэта пасуе яму. Як даказвае прыклад мауноміскійцаў, аксідальны тыпа знаходзіцца ў рэтраградзе. Мне падаецца, зразумела ж сказ, правильно? Ён не такі... Не, яно знаходзіцца не ў рэтраградстве. Рэтраградства гэта якраз такі сістэма поглядаў. Але яна ў заняпадзе ў сэнсе ў гэтым. Просто я тады дакладна яго прымешваю да сістэм поглядаў, а мне і так слоўнікі кажуць, што адзіны сэнс, як можна гэта перакладаць, ну, гэта праціўнік прагрэсу. Рэтраградства гэта якраз такі давай, вось, туды же ідзем. Радства. Рэтраградства. Ну, рэтраградства, блін. Расійскае рэтраградства. Ну, карацей, якраз такі сістэма ведаў. Я праслухаў, ты пра тое, што там у іншым месцы ў тэорыі можа проста ўнізе заскочыць, сказаў, так? Ты пра тое, што там у іншым месцы ў тэорыі можна проста ўніз саскочыць. Так, я гэта сказаў. Два варыянты. Ляснуць у лыч і... Ну, 3 варыянты, насамрэч. Ляснуць у лыч, праскочыць, проста на будынке, ну, там, з будынка саскочыць. І, па сутнасці, дамовіцца з ім. Прыняць яго расійскую тэорыю і прайсці тэст на расізм. Ось. Фемініцыі і арэапагіты. Арэапагіты жа не развіваюцца, а давайте ён на ўздыме, типу, ну ён асцент. Просто ён якраз такі рэтраград, гэта типу яшчэ ён астранамічны тэрмін, по-моему, прям уздым, рэтраград, гэта літаральна астранамічнае, просто больш як бы на on the ascent. А як мне так пакінуць гэта? Ну, просто на ўздыме, мне здаецца. Вось. Так, чат, слухайте. Гледзячы на час. Трошки падстрымаў сёння са стартам стрыма. Давайте падскончваць. Вось, мы нормально, мы хоць і насамрэч радкоў 20 толькі зрабілі, але гэта нормально. Это у яго самыя складаныя радкі зараз пайшлі. Мне падаецца, мне было весела да таго моманту, пакуль не пайшлі ўсе гэтыя расы. Таму што дагэтуль проста розную хрэнь ён нёс, і там было папрасцей. Вось тут самае мяса карацей. Ну, так, у тым жа слоўніку біялагічнай тэрміналогіі номенклатуры адносіць лацінскае слова гландула і беларуская залоза. Угу. Ну, гландула, мне падаецца, што залоза, ну, правильно было бы залоза там, мне падаецца. Вось. Таму што ў ангельскім, наколькі я разумею, тэрмін гланд пакрывае і залозы, і гланды, як гланды. Просто у нас гланды гэта выключна одна канкрэтная рэч, гэта ў горле. У іх жа выпадку, асабіста калі ідзе пра тлушч, мне падаецца залозы. Я, можа быць, зараз заменім, таму што мне падаецца гэта настолькі неправільна, што лепей зараз разбяромся. Гланд, где там, вось он, не гландавая праблема, а залозная праблема. Залозная праблема. Ён праводзіць пальцам па сваім твары. Залішняя вытворчасць скуранога тлушчу. Ён у сваю чаргу працякае ў іхнія мазгі, прымушаючы іх слухаць музыку эль-мар'ячы і спажываць таксічную ежу на аснове фаршу. А гэта ў сваю чаргу выклікае яшчэ больш падвышаную вытворчасць скуранога тлушчу. Я гучу нават лагічна, калі я гэта кажу. Трэба казаць яго голасам. Залішняя вытворчасць скуранога тлушчу.
Ён, у сваю чаргу, працякае ў іхнія мазгі, прымушаючы іх слухаць музыку эль-мар'ячі і спажываць таксічную ежу на аснове фаршу. А гэта, у сваю чаргу, выклікае яшчэ больш падвышаную вытворчасць скуранога тлушчу. Вось так ён павінен гучаць прыкладна. Так, добра, там залозная праблема ў яго. Няхай не будзе прагланды, таму што неправільна. Так, на гэтым будзем скончваць зараз. Буду вас перадаваць далей. Які план на заўтра? Ведаеце што? Ведаеце што? Можа быць, на заўтра нам рулетку крутануць? Я бы просто... Мы ўжо трэці тыдзень, альбо чацвёрты нават ужо, займаемся толькі перакладам. Я думаю, можа нешта... Не, ведаеце што? Не рулетку крутанем. Заўтра будзе, можа быць, гэты... Broken Age? Я думаю, нам на один стрым яго скончыць, і калі мы яго скончым раней, то там паглядзім. Вось, прыкладна такі план. Давайте на заўтра. Давайте на заўтра Broken Age. Будем дабіваць, трошки адпачыць. І у чацвер у нас... Што у нас за пераможца? Так. Мне з головы вылетело, хто у нас перамог. У нас перамог апошнім Divinity Original Sin 2. Добра, дакладна памятаю. Ужо памятаю. У чацвер у нас будзе Divinity Original Sin 2. У пятніцу мы ўсё яшчэ пакуль не ведаем. Даведаемся у чацвер. Як звычайна, гульня, якая перамагае ў галасаванні, трапляе нам на пятнічны стрым. На сёння ўжо хопіць. Мы нармальна так... Мы прасунуліся. Добра, Мірагаловы таксама пайшоў наперад. Гэта файна. Яшчэ і праблемы там знаходзілі ў старых гарадках, якія ўжо былі апрацаваны. І па сутнасці Мірагаловага як бы 1/4 ёсць. Яго яшчэ так апрацаваць, і можна, ў прынцыпе, як бы ён будзе гатовы. Вось, але зноў жа, я зараз на самых складаных радках яго. Добра. Хто у нас чым займаецца? Бачу на Enravens у Дарквудзе. Бачу усе на месцы у UFL. Калі хто не ведае, гэта UFL, гэта гульня беларускіх распрацоўшчыкаў, якая... Гэта у нас футбольныя сімулятары. Дарэчы, бясплатна, калі вам цікава. Я перадам вас да Enravensa. У яго, звычайна, ціха і утульна да яго адпраўлю. Вам жадаю завітаць да ўсе на месцы, пагуляць у UFL, паглядзець UFL, калі вам цікава. А я пайду працаваць далей. Дайте-ка шатаут. Шатаут усе на месцы. Это, калі вы ждаеце, да, усе на месцы. Так, пачакайце-ка. Я нешта з памылкаю вёў. Яго уце на месцы. Так. Ось так. Шатаут ёсць. Калі жадаеце, можете пайсці да ўсе на месцы, а я пайду працаваць. Жадаю вам таксама добра папрацаваць, калі вы працуеце. Калі вы адпачываеце, добра вам адпачыць. Мы пабачымся з вами заўтра на Broken Age, паспрабуем яе дапрайсці, можа быць, дапройдзем. А калі не, то там ужо паглядзім, будзем арыентавацца. Добренька. Адпраўляемся да Enravens.